Раздел 12. Алесь ішоў вуліцамі Масквы. Сакавіцкі набрынялы снег мякка паддаваўся пад нагамі. Ззялі непадалёк купалы крамлёўскіх сабораў. Праляталі часам з-за Маскварэчча, Краснай плошчай і на Манежную купецкія тройкі. Пачыналася Масленіца. Загорскі скінуў шапку, праходзячы паўз Іверскую, а потым спыніўся і пачаў глядзець на плошчу. Другі месяц ён жыў у Маскве, і кожны раз пагрозлівай і гордай прыгажосцю ўражаў яго гэты куток зямлі. Вярнуцца да берагоў Дняпра ўсё не выпадала. Праўда, гісторыя з Майкай амаль забылася. Адразу пасля штурму царквы ў Мілым Клейна завезла Міхаліну ў Раўбічы, супакоіла пана Яраша і вырашыла разам з Майкай і Ядвіняй знікнуць на пару месяцаў з наваколля. Адразу ж пачала дзейнічаць кругавая парука. Пад ціскам грамадскай думкі нават хаданскія, што не хацелі хлусіць, вымушаны былі сказаць, што ніякай аблогі не было. Пан Яраш ужо трохі хадзіў. Адпусціла. Але пра Алеся з ім баяліся і гаварыць, тым больш, што Франц сказаў аднойчы: яна яго жонка і не можа быць больш нічыёй, але і ягонай яна не будзе. Але гэта было не самае страшнае. Значна горш было другое. Алесь не хацеў чакаць, пакуль выйдзе падрыхтаваны маніфест аб адмене прыгону. І Кастусь з гэтым згаджаўся, калі ўжо яны хацелі мець падтрымку сярод сялян наваколля. Адпусціць людзей трэба было хутчэй, каб мужыкі 40 з лішнім вёсак атрымалі волю раней за іншых, адчувалі, ад каго атрымалі, і ў будучым верылі б ва ўсім гэтаму чалавеку. Загорскі так і зрабіў. Ішла перапіска з Выбіцкім і Вежам. Яшчэ восенню пачалося масавае засведчанне дакументаў аб вызваленні. Мужыкоў вызвалялі з самым мінімальным выкупам, толькі каб не лямантавалі суседзі, і з перадачай у поўную іхнюю ўласнасць той зямлі, якой яны валодалі яшчэ ў прыгоне. У адпускных было таксама агаворана, што калі справы былога пана з цукроўнямі і іншым пойдуць добра, мужыцкі надзел можа быць павялічаны за кошт панскай зямлі. І вось тут здарылася дзіўная, незразумелая рэч. Што сычэла навакольная шляхта, гэта было зразумела. Сычэла, але баялася, прыціснутая старым Вежам, які, дарэчы, сваіх пераводзіў толькі на лёгкі аброк, даючы магчымасць Алесю гаспадарыць у сваіх вёсках толькі пасля ягонай, Вежавай смерці. Што раіла адмовіцца ад даравання волі начальства, таксама нікога не здзівіла. Пабойваліся бунту ў наваколлі, і нічога, аднак, не маглі зрабіць. Пан быў гаспадаром, і ў дзеяннях ягоных не было вар'яцтва. Падпалі ён свой уласны палац, справа іншая, тады і апеку можна было б накласці. А так яны толькі раілі ды ўгаворвалі, націскаючы на тое, што вызваленне ўсё адно хутка прыйдзе, і пры гэтым чаканні вольныя вёскі сярод прыгонных будуць як фіціль, забыты ў бочцы з порахам. Здзіўляла іншае — бурчанне мужыкоў. Паўсюль яно было прыхаванае, але ў татарскай грэблі і ў сцюдзёным яры вылілася ледзь не ў мяцеж. Сяляне адмовіліся браць волю. Доўга ніхто нічога не разумеў, і толькі потым па наваколлі невядома кім пушчаная папаўзла цёмная чутка. Не бярыце, хлопцы, ашукаюць. Царская воля выгаднейшая, ніякага выкупу. Зямля уся, падман задумалі. Алесь напісаў Кастусю і атрымаў параду. Абумовіць у водпусках, што калі надзел і выкуп
у царскай волі будуць больш выгадныя для мужика, ён, Загорскі, адпаведна павялічвае надзел і адмяняе выкуп. І тут, у ясны лютаўскі дзень, запалала нядаўна застрахаваная цукроўня. Тая самая, з 2 верхнімі драўлянымі паверхамі, якія Алесь усё збіраўся перабудаваць на мураваныя. Падпалілі невядомыя людзі. Наўрад ці куга. Пра яе з дня размовы вежы з Таркайлам ніхто не чуў. Хутчэй за ўсё, нехта з грэблі. Згарэла ўшчэнт. Успомнілі аб страхоўцы. Пагражаў суд. Уратавала толькі тое, што ў водпусках было агаворана аб цукроўнях. Хіба вар'ят будзе, адпускаючы людзей, нішчыць свой жа набытак. Алесь валасы на сабе рваў. Людзі не хацелі даброт. Людзі помсцілі невядома за што, аддавалі жорава ў руках за сініцу ў небе. Трэба ехаць на радзіму. Вось толькі 3-й дзень, як у Маскве Кастусь. І сёння нарада аб далейшай арганізацыі. Адседзець і паехаць. Бліжэй да спраў. Да вярбы было яшчэ далёка, але на развале, ля муроў, некалькі чалавек гандлявалі кнігамі. Кнігі ляжалі на посціле з лапніку і на сталах. Тут і павінны былі сустрэцца Загорскі і Кастусь. Алесь стаў ля аднаго з гандляроў, няголенага чалавечка з абыякавымі вачыма, і пачаў так, ад няма чаго рабіць, перакладаць кнігі. Чалавечак глядзеў на яго звысоку, нібы гэта ён, Алесь, гандляваў усімі гэтымі пісьмоўнікамі, старымі календарамі і разрозненымі падшыўкамі севернай пчелы. А вось гэта што? І што сабрала, посахам вымлаціла і знашла ячменю 3 меры. Што такое? Пальцы гортали сторонки. Ту справа всякого собрания людского и всякого града ежеверою соединением ласки и сгодою посполитое доброе помножено бывает. Алесь гортанул яшчэ. Предсловие доктора Франциска Скорины с Полочка во всю Библию. Алесь прымусіў твар быць спокойным. Продаете? Бярыце, господин. Ну і, скажам, колькі? Абыякова спытаў ён. Калі 3 рублі дасцё. Алесь пакруціў кнігу ў руках. Добра ўжо, наце. Чалавечак хаваў грошы. Спяшаўся хаваць. І добра, каб зразумець яшчэ можна было. А то блекатанне нейкае нялюдскае. Д'ябла ў іх. На селядцы пусціць думаў. Папера сітаватая. Алесь адышоў ад гандляра, не адчуваючы пад сабою ног. Усё, здаецца, было вакол як раней. Тыя ж муры, плошча, аблокі над ёй. Тое і не тое. Вызваленая ад селядцовага лёсу, ляжала ў яго на далонях кніга. Ляжала і маўчала. Колькі вас такіх, раскіданых, бітых, трапаных, паленых на агні 200 год таму назад, пушчаных на селядцы зараз. Кожны, хто хацеў, знішчаў. Рэшткі вялікай калісь народнай мудрасці, апляванай, зганьбаванай, змучанай. Гандлявалі скарынай, гандлявалі даўнінай, гандлявалі ўсім, розумам, праўдай, сумленнем. Здароў, Алесь, сказаў за спіною Кастусёў голас. Здароў. Хадзем? Нам далёка? Больш за гадзіну добрай хады, сказаў Каліноўскі. Ля дзмітраўскага гасцінца, сажалкі хутарскія. То, можа, рамізніка?
Возьмем на Цвярской, ля Страснога манастыра. Пройдемся, давай крыху. Спусціліся да ахотнага рада. Ведаеш, што ў мяне ёсць? Спытаў Кастусь. Трохі асіметрычныя вочы Каліноўскага смяяліся. Ён засунуў руку за пазуху і трохі выцягнуў адтуль нумар газеты, якую па адным выглядзе Алесь адрозніў бы ад тысячы іншых. Колакал за 18 лютага. Свежанькі лічы. І ў ім першы такі за ўвесь час заклік да паўстання. Хто? Невядомы. Подпіс «Рускі чалавек». З Лондона? Не, адсюль. Ліст з рускай правінцыі. Магчыма, нейкі хлопец накшталт Волгіна. Як піша? Наша становішча жахлівае, нясцерпнае. Сурова і ціха на памяць шапацеў Кастусь. І толькі сякера можа нас уратаваць. І нішто, акрамя сякеры, не дапаможа. Да сякеры клічце Русь. Вось так, грамадзянін-нігіліст Загорскі. Зразумела? Становішча сапраўды нясцерпнае, сказаў Алесь. Ён мае рацыю. Як думаеш, будзе рэформа падманам? Яна нічым іншым быць не можа, Алеська. Лаялі Растоўцава, а як здох, то, выяўляецца, ён яшчэ нічога быў. Гэта ў нас заўсёды так. Явился Бирюков, за ним вослед Красовский. Ну, право, их умней покойный был Тимковский. Чуешь, что панин на посаде Растоўцава выкидвае? Конікі якія? Ну вось, тады і пачнём, калі зразумеюць падман. Раней мужика на бунт не ўзняць, а без яго мы пералёты на корані адсохлыя. Ішлі моўчкі. А ў цябе што? Заўважыў Кастусь. Загорскі моўчкі працягнуў яму кнігу. Кастусь зірнуў. На хвіліну ў яго задрыжалі вусны. Першая наша ластаўка, сказаў Алесь. Бедная. Не, сказаў Каліноўскі, не бедная. Ён асцярожна, азірнуўшыся, выцягнуў газету і, расхінуўшы кнігу, паклаў танюткі аркушы ў сярэдзіну тома. Загарнуў. Хай ляжыць. Тут ёй і месца. А што, сказаў Алесь, ад першага славянскага водціску і аж да гэтага. Братка ты мой, які доўгі шлях. Пэўна, яшчэ не канец яму. Кастусь засунуў кнігу за пазуху Загорскаму. Пэўна ж, не канец. Яны ішлі якраз паўз камергерскі завулак. І тут Алесь, узяўшы сябра пад руку, моцна завярнуў яго. Давай, братка, на хвіліну сюды. Кастусь ускінуў вочы. Гэта на што? Невядома, калі сустрэнемся. Над дзвярыма была шыльда. Дагератыпная майстэрня М.М. Грынчыка. У вялікім пакоі іх пасадзілі ў крэслы на фоне ўяўнага туманнага пейзажу. За ціскачкамі прымацавалі рукі да падлакотнікаў, нябачным клямарам паставілі галовы так, што імі нельга было варухнуць. Вось так нас катаваць будуць, сказаў шэптам Кастусь. Тьху на цябе, тьху! Засмяяўся Загорскі. Грынчык, вельмі падобны на сумнага Жорава, пасварыўся пальцам. Маладыя людзі, гэта не ёсць жарт. Не ва ўсіх хапае духу, нават не смеючыся, праседзець перад камерай абскурай 5 хвілін. Вам адзін здымак? 2. То 10 хвілін, з выглядам абыякавага інквізітара сказаў сумны Жораў. І не варушыцца, калі не хочаце атрымаць замест абліччаў фату Маргану. А калі не будзем, яна не атрымаецца?
— спытаў Алесь. «Я маю парыжскі медаль. Я прывёз дзівосную навіну сюды. Крыўд на мяне няма. Я раблю выключна на срэбры. Не тое, што некаторыя наватары на медных пласцінках. Яны б яшчэ паперу прыдумалі ці палатніну, як мастакі. Гэта ж дзіка! Чалавек робіць добры дагераты праз. Многа, 2 ў жыцці. Ён павінен быць вечны дагератып. І для ўнукаў, якіх у вас, відаць, пакуль няма». Іх замацавалі так, што варухнуцца было нельга. Грынчык паклаў Біблію на Алесевы калені. «Вось так. Вы цікавіцеся старой кнігай, паны студэнты. Вы нібы задумаліся на хвіліну. Меланхоліі ў вочы. Уявіце сабе. Вы задумаліся над лёсам гэтай кнігі. Вас ён цікавіць». «Уявіце сабе, ён нас сапраўды цікавіць», — сказаў Кастусь. «Тым лепш, не міргайце». Засычэў калільны ліхтар. Срэбная сетачка пачала ліць проста ў вочы нясцерпнае святло. Калі яны ўрэшце выйшлі на вуліцу, рэзала ў вачах. Расціраючы здранцвелыя мускулы шыі, Кастусь зарагатаў. «Як ты, скажы, з шыбеніцы знялі? Вось, пэўна, боўдзілы атрымаюцца. Жах! Вочы спыніліся, твары ненатуральныя». «Нічога, для ўнукаў сойдзе. Мяркую, аднак, нічога атрымаецца. Бачыў я дагератыпы. Даволі натуральна. Вядома, не партрэт, але нам будзе нічога. Памяць». Клікнулі рамізніка. Ванька паспрачаўся за цану і павёз. «Як Віктар?» — спытаў Алесь. «Зноў пагоршала. Вельмі хоча ўбачыцца з табою». «Хай бярэ ў мяне грошы і едзе!» — злосна ад няёмкасці сказаў Алесь. «Ці на Мадэйру, ці ў Італію». «Бадай, твая праўда. Грошы заўтра ж пашлём». Алесь засмуціўся і не хацеў, каб гэта заўважылі. Перавёў размову на другое. «Людвік Звяждоўскі дзе?» «У Вільні. Распачаў работу там. Трэба яму звязацца з маім Вацлавам. У яго шмат сяброў сярод моладзі». Ванька цікнуў быў на іх, пачуўшы незнаёмую мову, і зноў звяў, нібы заснуў на козлах. «А Валеры?» «Інспектар егерскага вучылішча ў Саколцы». «Гэта што, назнарок Гродзеншчына? Трэба і там камусьці быць». «Дамброўскі як?» «Па-ранейшаму, у акадэміі. Ён жа малодшы». Праз акно былі відаць голыя дрэвы, рэдкія домікі далёкай ускраіны, люстра 2 невялікіх авальных ставоў. За сталамі сядзелі хлопцы з маскоўскага зямляцтва. 4. Ні з кім з іх Каліноўскі Алеся не пазнаёміў, і па адным гэтым было відаць, якая сур'ёзная пачыналася справа. Нехта сціснуў далонямі Алесевы скроні, не даючы павярнуць галавы. Загорскі ўсё ж выкруціўся. «Сашка! Сашка, дружа!» Сашка Волгін стаяў за ягоным крэслам і усміхаўся на поўны рот. «Ну, брат, ну суцешыў!» «Даўно гэта пачалося?» — шэптам спытаў Сашка. «Даўно. Цяпер мяркуюць аб метадах». «Метады звычайныя», — сказаў Сашка. «Узяць гэтых в'еганаш, старых тупіць за гардзёлку, ды абрук галавой. Дакіраваліся. Горшыя ўладары, чым паўсюль на свеце. Паскудзяць рускае імя». Алесь ціха засмяяўся. «Брат, наконт нас з вамі ў майго дзеда добрая прыказка-байка». Яны гаварылі шэптам, баяліся перашкодзіць іншым. Бог дзяліў між народамі землі. Адным тое, другім тое.
Прыйшлі беларусы. Вельмі ж пану Богу спадабаліся. Ён і пачаў нас надзяляць. Рэкі вам даю поўныя, пушчы нямераныя, азёры нялічаныя. Спёкі ў вас ніколі не будзе, але і холаду пагатоў. Зажэрціся на багатай зямлі не дам, каб былі ўвішныя, кемлівыя, працавітыя, але і голаду ў вас ніколі не будзе. Наадварот, у голад шмат багацейшыя людзі будуць да вас прыходзіць. Не ўродзіць хлеб, то ўродзіць бульба, а яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі, рыбы ў рэках касякамі, пчолы ў борцях мільёнамі, а травы як чай. Не будзе голаду. Жанчыны ў вас будуць прыгожыя, дзеці дужыя, сады багатыя, грыбоў ды ягад заваліся. Людзі вы будзеце таленавітыя, на музыку, песні, вершы здатныя. На дойлідства таксама. І будзеце вы жыць ды жыць, ну як? Тут яго Мікола ў бок штурхае. Пане Божа, ды вы падумайце, гэта ж вы ім рай аддаяцё. Гэта ж вы, Божа мой! Ды яны пры іхняй языкатасці туды з сапраўднага раю ўсіх перавабяць. Яны ж языком менцяць, дай Бог нам з вамі. Бог падумаў, крэкнуў, але назад адбіраць не будзеш. Сапраўды, ёсць ужо яна, зямля. Лані бягуць, лес варушыцца. Рыба чаўны з вады выціскае, дрэвы да сонца. Добра, кажа, зямля будзе рай. А каб не занадта вы перад маім раем ганарыліся, дам я вам найгоршае ва ўсім свеце начальства. Яно вам таго раю трохі збавіць, ды і пыхі трохі-трохі вам саб'е. Гэта вам для раўнавагі. Вось яно як. Сашка Волгін нявесела засмяяўся. Горш за ўсё, што гэта праўда, Алесь. Вось так і жывём. Нічога, брат, нядоўга. Ты што робіш? У мяне, браце, рускі сектар. Найболей афіцэры. Ёсць і студэнты. Многа? Пакуль што нямнога. 52 чалавекі. Будзе больш. Гэта, брат, яшчэ большая радасць. Гэта ўжо не мы адны, а саюз. Сапраўды, суцешыў, брат. Гэта ж хаўрусам і ў пекле добра. Што ў пекле? А як хаўрусам войта добра лупіць? Стаіць адно пытанне, сказаў Кастусь. Што будзем рабіць далей? Колькі можна чакаць? Вось вы з Магілёўшчыны. Якое ў вас становішча з сялянскай справай? Алесь не адразу зразумеў, што гэта да яго. Устаў. Становішча дрэннае. Па губерні 287 000 сялян у закладзе. Дазвольце запытаць астатніх. Пытай, сказаў Кастусь. Яны трымаліся як незнаёмыя. Вы, здаецца, віцяблянін? Спытаў Алесь у высокага бялявага хлопца. Мяркуючы па гаворцы. Віцяблянін. Колькі закладзеных на Віцебшчыне? У нас 210 000. Я з Міншчыны, сказаў хударлявы белавалосы юнак. У нас закладзеных 288 000. Чарнявы, падобны да іспанца малады чалавек, рэзка бліснуў вугальнымі зрэнкамі. Я з гародні. У нас 197 000 душ у закладзе. Алесь абвёў вачыма ўсіх. Вільняніна ў нас няма, але і там не лепей. І вы яшчэ пытаеце, што нам рабіць? Кастусь ухвальна схіліў галаву. Каля мільёна сялян, здраджана сваімі так званымі гаспадарамі,
якія павінны клапаціцца аб іх. Гаспадары самі паднялі рукі, самі ўзялі ад дзяржавы грошы за гэтых людзей. Цаною іхняй крыві і іхніх пакут прыдбалі сабе магчымасць раскашавацца і тым самым страцілі права на чалавечыя да сябе адносіны. І калі яны самі аддаюць народ ва ўладу катаў, не могуць быць гаспадарамі, мы павінны адабраць у іх гэтае права. Вочы Алеся былі змрочныя і рашучыя. Я прапаную народы вызваляць і сялянам даваць зямлю. Я прапаную паноў, якія рабавалі, высяляць з краіны, пазбаўляючы маёмасці, ад смокаў расстрэльваць. Сеў. Правільна, сказаў Кастусь. Хай прадстаўнікі маскоўскага зямляцтва выкажуць свае меркаванні аб тэрмінах і метадах паўстання, аб ходзе паўстання. Потым мы звядзём іх у адно з думкамі іншых зямляцтваў і арганізацый. Людзі моўчкі думалі. Пасля звароту на Прыдняпроўе Алесь у сутыч узяўся за вярбоўку людзей. Справа пайшла нечакана лёгка. Дрэнна паддаваліся агітацыі бадай адны сяляне. Ды і сярод іх з дапамогаю кагутоў удалося навербаваць нешта каля 300 людзей цвёрдай згоды. Маладыя дваране з небагатых лёгка і ахвотна ішлі на агітацыю. Ужо цяпер, калі б трэба было паўставаць неадкладна, Прыдняпроўе у зоне дзеяння Алеся магло б выставіць каля 300 коз і 600 багнетаў. А яшчэ ў паўночнай частцы губерні павінен быў дзейнічаць Людвік Звяждоўскі. Белыя прабілі на пасаду свайго, не ведаючы, што гэты свой за апошні час вельмі моцна пачырванеў. Словам, баяцца тут не было чаго, хіба што здрады. Але і яна, дзякуючы сістэме дзясятак, не магла зачапіць шырока. Алесь ведаў, да прызначанага імі тэрміну паўстання аставалася яшчэ 3 гады. Лета 63-го. За гэты час можна было шмат чаго зрабіць. А калі рэформа расчаруе людзей, тыя, якім ён даў зямлю ўжо цяпер, таксама возьмуцца за косы. Да чэрвеня перавод сялян у вольны стан быў амаль скончаны. Тысячы былых яго мужикоў былі вольныя, дадатковы парахавы зарад. Гэты год быў светлы год. Здавалася, што пачынаецца зноў вясна народаў. Свежы вецер лунаў над светам. У Амерыцы паўночныя фермеры са стрэльбамі ішлі на рабаўласнікаў, і хоць даводзілася ім цяжка, людзі спадзяваліся на іх і верылі іхняй мужнасці. У канцы красавіка Гарыбальдзі з 1000 адчайных і смелых людзей высадзіўся ў Сіцыліі, бо там зырка шугала паўстанне супраць неапалітанскіх бурбонаў. Абрастаючы людзьмі, бесперапынна перамагаючы, 1000 рухалася, рабілася многімі тысячамі, выкідала ворагаў з гарадоў і вёсак. Тым жа самым годзе ўтрапёны змагар вызваліў каралеўства абедзвюх Сіцылій. Чакаў паход на Рым. Падзеленае яшчэ з юстыніянавых часоў, расшматаванае на часці, абпляваная, абылганая, залітая крывёю Італія ўставала адзінай, падымаючыся на ўвесь свой вялізны рост. Напалеон казаў калісьці, што італьянцы любяць балбатаць аб волі радзімы у ложках сваіх палюбоўніц. Цяпер ад гэтых аматараў пагаварыць змазвалі пяткі аўстрыйцы і бурбоны, таму што аматары гаварылі цяпер моваю зброі і так, як належыць мужчынам. З 6 стагоддзя, з дня злашчаснай пагібелі Тэйі,
караля Остготаў, была рэстаўрацыя Юстыніянам рабства, пажары, зацісканне рота, карлікавыя дзяржавы, якія вырасталі і лопаліся, як бурбалкі, прыгон, тыранія царквы, рабунак кандацьераў, інквізіцыя або ўлада гандляроў. Ласкутная, пашматаваная краіна, атрута і кінжал, вечныя захопнікі, ад візантыйцаў і іспанцаў да аўстрыйцаў. І так на працягу 1300 год. Досыць моцны зарад аптымізму для ўсіх, хто не хоча і не ўмее чакаць. Досыць вялікая школа вытрымкі. І калі ўсім здавалася, што ўжо ўсё, волат устаў, даводзячы гэтым, што ніколі не позна. Ніколі, калі справа ідзе аб свабодзе, аб святле заўтрашняга дня. У юнакоў гарэлі вочы, калі яны глядзелі на захад. У іх трапяталі ноздры, што лавілі вецер свабоды. Жыць, жыць, ваяваць за волю, знішчаць прыгон, ваяваць за права, за шчасце, за бацькаўшчыну. Мсціслаў Маеўскі ехаў верхам у азярышча. Трэба было ўбачыць кагутоў, пагаварыць аб сім тым, а галоўным чынам сустрэцца з Яняй. Хлопец сам здзіўляўся, чаму яго так цягне да гэтай дзяўчынкі, а калі зразумеў, было позна. Паспрабаваў сам сябе ўгаварыць, што гэта звычайная рамантычная гісторыя ў духу «Здравствуй, добрая дева, не откажи запечатлеть на твоем невинном челе братский поцелуй, ибо и крестьянки любить умеют под сенью дерев плеша». Нічога не дапамагала. Ну і чорт з вами. Ну і злуйцеся. А я ўсё адно буду там бываць. Мне прыемна. Цёплыя вочы хлопца аглядалі з-пад белай чупрыны Дняпро, маладую зеляніну на яго берагах, само азярышча, якое прыгожа раскінулася над ракой. Не ведаў, што рабіць. Збіраўся быў разам з Кастусём паступаць у нейкую ваенную установу, скарыстаць ільготы для студэнтаў, што скончылі універсітэт, і дваран. Нешта і ў Кастуся не ладзіцца. Дысертацыі яшчэ не падаў, у кандыдаты, значыцца, залічаны ўмоўна. Са штаба устаноў адказу няма. Да і сапраўды, недавер да мясцовых людзей вялікі, а тут чалавек, які ведае права, фінансы, статыстыку, палітычную эканоміку, гаспадарку вясковую, тэхналогію і іншае, хоча яшчэ набыць і ваенныя веды. Не ўжо, досыць. Чорт ведае, што з такіх людзей можа атрымацца пры разбэшчанасці цяперашняй моладзі. Магчыма, якабінскія міністры? Мсціслаў засмяяўся. Кастусю не шанцавала, а яму, Мсціславу, і пагатоў. Генералаў з іх не выйдзе. Што ж, адзін будзе ўладкоўваць агульную сістэму мяцяжу, а другі зробіцца неблагім паручнікам. Паручнікі паўстанню таксама спатрэбяцца. А кім, цікава, будзе Алесь? З прыдарожнай карчмы, за якую сядала сонца, ляцела жаласная песня. І чарка мала, і гарэлкі няма, міла, міла, не цячэ, каля сэрца пячэ. Сядзіць, відаць, нейкі закаханы бедалага, ды плачацца на горкі лёс, аж чаперыўшы рукамі калматую галаву. Мсціслаў зноў задумаўся ад гэтай песні. Пойдзе ў бунт, магчыма, галаву складзе, або схопяць ды расстраляюць, ці інвалідам зробяць. Што тады рабіць дзеўцы? Ах, Божа ты, Божа! Як бы добра, каб усё ўжо мінулася, каб перамога. А тут ворагаў гурт. Брэшуць на сумленных людзей,
аж па цэлым сабаку з рота скача. Ды не дадуць так адразу цераз кроў пераскочыць. Ну і д'ябал з імі. Што гэта будзе, калі адны мярзотнікі захочуць дзяцей мець, ды яшчэ сабе падобных? А як тады сумленным, без кораня заставацца? Ён папраставаў па задворках да курганнай магільні за азярышчам. Янька была ўжо там. Мсціслаў саскочыў з каня. Вечар добры. Стафану кепска. Свежы тварык Янькі зморшчыўся, задрыжэлі гаротна бровы. Стафану сапраўды не памагалі ні лекары, ні лекі. І зразумела рабілася, што тут хіба ўжо натура возьме сваё, і ўсё ж усе спадзяваліся, рабілі для яго ўсё, назнарок пакідалі з ім кагосьці з братоў ці Марту з Рагнедай, каб не быў самотны. «Пасядзім трохі, ды і я пайду да яго», — сказаў Мсціслаў. Сядзець не трэба. Паходзім. Яны ішлі берагам. Маеўскі вёў каня за аброць. Яня ішла побач, апусціўшы вочы, абшморгвала маладую галінку вярбы. «Мне маладой лістоты шкада. Глядзі, якая зялёная». І праўда, я не буду больш. Падышла да ўрвішча, кінула галінку ў плынь. Ты не думай. Янчыны вочы глядзелі трохі нават спалохана. Яна ў вадзе аджыве. Выплыве недзе ў бераг, ды ўкараніцца. Вярба жывучая. Вядома, ўкараніцца. І раптам Янька хліпнула. Вярбе можна. Чалавеку вось нельга. Як зрэжуць яго, гэта ўжо ўсё. Мсціслаў разгубіўся. Нічога. Абыдзецца ўсё. Не. Не ўжо відаць. Не скардзіцца Стафан, не. Памятаеш, як на вяселлі ягоным добра было? «Заспявай тую, што тады для Марты спявала», — папрасіў ён. «Заспявай. Вось убачыш, я веру. Адразу яму лягчэй стане». Праўда? Янька з даверам зірнула на яго, глыбока ўздыхнула і завяла ціхенькім дрыготкім галаском. Прыданачкі, няўданачкі, шапчыце. Вы яе паціхенечку наўчыце. Мсціслаў ішоў і ўспамінаў радасць тых дзён, і як ездзілі па рыбу перад вяселлем, і як жартавалі з галінкай у кахно, і як было весела. Не, нічога не магло здарыцца са Стафанам. Няхай яна ранюсенька ўстаець, няхай яна хатку сенькі падмяцець, няхай яна на волку шумку не нясець, няхай яна на шуметнічку пасыпе, няхай яна і ножкамі прытопча, няхай яна і слёзкамі прымоча. Яны ішлі насустрач барвянаму вялізнаму сонцу, што напалову села ў затоку Дняпра. Мякка ступаў за імі стомлены конь. Нашы курачкі трапятлівыя разграбуць, нашы жоначкі лепятлівыя разнясуць. Няхай вашых курэй каршун дзярэ, няхай вашых жонак смерць пабярэ. Янька раптоўна ўсхліпнула і села ў траву, нібыта ў яе падсекліся ногі. Ён сеў ля яе, нясмела пагладзіў па залатых валасах. «Ну што ты, што?» Мсціслаўчык, любенькі. Ён узяў яе за плечы і сілком адвёў далоні ад вачэй. У вачах былі слёзы. Мсціслаў адчуў. Апусцілася некуды сэрца. Як жа гэта нехта мог? Праз слёзы сказала яна. Як узнялася рука на такога? Ціхі ж, рахманы. Дзіця астанецца. Ну нічога. Сіроцкія слёзы дарма не мінаюць. Пападуць на белы камень, камень прабіваюць. Мсціслаў паставіў яе на ногі. Павагаўся хвіліну і раптам асцярожна пацалаваў у распухлы, салёны ад слёз раток. «Не трэба», — глуха сказаў ён. «Калі нават нешта і здарыцца, я цябе не кіну. Бацькам буду, братам буду.
Мужам, калі хочаш, буду. Не. Моўчкі кіўнула яна галавой. Так, моўчкі схіліў ён галаву. Стафан сядзеў на прызбе, зябка хутаўся ў чугу і праваленымі вачыма глядзеў на заліты барваю сад і на сонца, што сядала за ім. Падышоў Кандрат, але старэйшы яго нібы не заўважыў. Твар жоўты і ў плямах, позірк адсутны. Кандрат асцярожна паклаў яму на тую руку, што ляжала на каленях, другая сціскала на грудзях адвароты чугі, двух забітых дупеляў. Стафан памацаў рукою ржавае мяккае пер'е і скрывіў вусны усмешкаю. Шкада, табе сёння зварым. Нічога, ежа, браце, панская. Усё адно шкада. Кандрат прысеў да старэйшага. Дай стрэльбу, сказаў Стафан. Узяў дубальтоўку сухімі, як курыныя лапы пальцамі. Цяжкая. Пры жыцці і страляць не любіў. Вось і сам дзічынаю зрабіўся. І зноў Кандрата, другі ўжо раз, уразіў гнеўны выраз у вачах Стафана. Сонца ўжо ледзь круцілася, пералівалася сваім краёчкам над вадой. Кандратка, сказаў Стафан, я сёння памру. Брат зрабіў рух пратэсту. Не, сказаў Стафан. Я ведаю. Ты не забыў. Не. Споўні. І Кроера таксама. Мне праява была. Ён. А калі не? Калі нават не, то гэткую дрэнь сцерці трэба з зямлі. Споўню. Забі за 40 дзён, пакуль душа тут. Таркайло, каб супакоілася. А з тым не спяшайся. Усё добра зрабі. А можа, і я з таго свету прыйду. Скажу, ён ці не. Каб жывую душу ўратаваць ад дарэмшчыны, адпусцяць. Споўню. Правядзі мяне, братка, да ракі. Бачыш, чырвоная. Гнеў знік з вачэй хворага. І нават усмешка была ранейшая, як да хваробы. Успёршыся на плячо Кандрату, ён устаў. Ну вось, благаславі вас усіх. Мне нібы страціў думку. Ну вось, каб вышэй, вышэй, трошачкі вышэй. Пацягнуўся, нібы хацеў яшчэ раз убачыць раку, а потым стаў падаць так раптоўна, што Кандрат ледзь паспеў падтрымаць яго. Везлі яго на могілкі па вадзе. Яшчэ стаяла спозненая палавень, і да царквы на востраве іначай дабрацца было нельга. Ішлі 4 чаўны. На пярэднім стаяла корста з нябожчыкам. Стырнаваў Алесь, выпраўляў нябожчыка брата ў апошнюю дарогу. Змрочны Кандрат Кагут пеніў ваду вяслом. На астатніх 3 чаўнах сядзелі Кагуты, Кахновы і сваякі Марты. Зялёнымі хмарамі стаялі ў вадзе гаі. Звінеў над невялічкім лапікам сушы жаўрук. Вельмі цёпла, зусім па-летняму прыпякала сонца. Не ўзляталі з астраўкоў кулікі турухтаны. Як ведалі, што людзі на чаўнах страляць не будуць. А можа, і гэта хутчэй за ўсё, адураныя повенню вясенняй крыві ў жылах нікога не баяліся. Такавалі,
натапырыўшы пер'е, хадзілі адзін перад адным яркія ў шлюбных уборах. Самачкі, прымайстраваўшыся на крайніх канцах выспачкі, глядзелі на самцоў. Ні ў кога з мясцовых людзей не ўзнялася б рука страляць па іх у такі час. І турухтаны ведалі аб гэтым. Неба, вада і астравец — усё было для іх. Марта на другім чоўне пабівалася. Быў гэта яе абавязак. Але астатнія ўжо трохі перацярпелі гора. Мінуў год, і ўвесь гэты час яны чакалі немінучага, а калі яно прыйшло, мала асталося слёз. Хіба толькі ў маці. Стары кагут Даніла думаў аб тым, што і яго хутка павязуць той самай дарогай, і не шкадаваў аб гэтым, а шкадаваў хіба толькі аб тым, што гэта не яго вязуць зараз замест Стафана. Добра было б адпачываць у такі дзень пад жаўруком між небам і вадою, і каб ля чоўна такавалі турухтаны. Янька выплакалася яшчэ ля курганоў, а потым у хаце. Алесь думаў, як цяпер адшукаць вінаватага ва ўсім гэтым. Мсціслаў паглядаў зрэдку на Яньку і налягаў на вясло. Толькі адзін Кандрат глядзеў на свет змрочна, праз прыпухлыя павекі. І чым больш Алесь глядзеў на яго, тым больш здагадваўся. Гэты ўсё ведае. Над вадою, між зялёных хмурынак затопленых дрэў, ляцела галошанне. А я ж за табой на край свету хадзіла, а я ж за табою ў вагонь лётала. Сакол ты мой міленькі, каханенькі, а ўстану ж бывала я раненечка, а мой жа саколік па палетачках ходзіць. І хоць усе ведалі, што заўсёды Марта ўставала раней за саколіка, усе ўяўлялі сабе раннія зарошаныя паплавы, Стафана за броццю на плячы, гулкі па-ранішняму удар далёкага балабона, і ўсім рабілася горка. А кветачкі ж ад яго красуюць, а небачка ж ад яго ззяе, зірнеш, мятлушкі ад яго ў вачах лётаюць, зірнеш, нібы ігруша белая зацвіла, зірнеш, як лісцічак кляновы ён прытульненькі, зірнеш, сэрца молатам у грудзіну валіць. Караван смерці плыў паўз астравы жыцця. Хай бы ж той халера лепей мяне забіў, хай бы ў мяне з сэрца кроў высмактаў, як жа мне цяпер цяжанька без любага дружачкі. Кандрат не глядзеў ні на неба, ні на бязмежную, як неба, повень. Яшчэ 3 дні таму ён схаваў стрэльбу ў дупле дрэва ля моста цераз азяранку, на поўдзень ад вёскі і па дарозе на Сухадол. Каб не бачылі ў хаце, як кожны дзень выходзіць са стрэльбай. Таркайлаў фальварак быў паўночней, і дарога з яго ў Сухадол пралягала каля азярышча. І кожную раніцу Кандрат Кагут выходзіў на курганы і сачыў. Пазаўчора Тодар вярнуўся з сальнікам Брунонам Дарымядовічам у адной таратайцы. Сёння раніцай ён павёз сальніка зноў у Сухадол, і Кандрат спадзяваўся, што, можа, увечары ён будзе вяртацца адзін. Нават калі вернецца ўдвух, Кандрат гэта сцерпіць. Ён будзе трываць хоць 40 дзён, а дачакаецца яго аднаго. Магчыма, сёння яны пахаваюць Стафана да вечара, і Кандрат паспее вярнуцца на азяранку, калі Таркайла паедзе назад. Шкада будзе, калі не заб'е за 40 дзён, душа братава не так узрадуецца. Але нават калі не паспее, няхай. Ён звык цярпець, ён мужык, і ён даў слова.
Ён будзе хадзіць месяц, 2, год, але ён перастрэне Тодара аднаго. Нельга сказаць, што яму будзе лёгка яго забіць. Ён яшчэ ніколі не забіваў, але ён ведаў, іначай нельга. Терпім, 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 а яны ўважаюць нас за дурных зайцоў, судзяць нас, распраўляюцца як хочуць і ўпэўнены ў тым, што няма ім пакарання. Таму і робяць, што душа іхняя жадае. На катаргу зашлюць у Сіберыю і ходзяць сабе спакойна. Ведаюць, нават калі вернецца, збаіцца зноў туды трапіць. А дзяржава помсціць не будзе. Ёй абы ціха было. І заб'юць калі, то не чакаюць кары. Каб гэта чакалі, ого-го! Тройчы падумалі б, перад тым, як паскудства нейкае зрабіць. Но то калі не карае Бог, не карае начальства, хай пакарае сам пакрыўджаны. Другія тады азірацца будуць, перш чым данесці, забіць, дзяцей пасіраціць, маёмасць пусціць дымам. Падкова на лбе Кандратавым аж пачырванела. Так ён думаў. Заб'е. Зімою ці вясною, улетку ці ўвосень заб'е. У слату ці ў ясны дзень заб'е. Уначы ці ўранні заб'е. Ого-го, як бы гэта лёгка было жыць на зямлі, каб за кожнае паскудства паскуднік чакаў немінучай кары. Вой, як павалюся я на тваю магілачку, як закуваю я цяпер па табе кукулечкай. Дружыначка ж ты мая, нашто ж ты мяне пакідаеш? А ці дабра ты ад дзетак, ад жонкі не маеш? А як жа нам цяпер пражыць? Як нам жыццё без цябе прабыць? Як мы цябе забываць будзем? Адкуль мы цябе дажидаць будзем? Кандрат сціснуў кулакі на вясле і рыўком паслаў човен з корстай нябожчыка да недалёкай ужо царквы на выспе. Да каго ж мне ўначы цяпер цмокам прысмактацца? Адкуль жа мне парады цяпер дажыдацца? Адляцеў ты ад мяне цяпер, саколік голуб шызы, кукулечка. Згас ты цяпер для мяне, Васілёк ты мой, сонейка, пралесачка. Ціхі і страшны лямант бабы ляцеў над вадой да астраўка, адкуль плылі насустрач яму рэдкія ўдары хаўтурнага звона. Назад Кандрат і Алесь ехалі ў чоўне адны. Далёка перагналі ўсю чараду чаўноў. Слухай, Кандрат, вазьмі мяне з сабою. Куды? Ты ведаеш? Не, сказаў Кандрат. Нічога я не ведаю. Яны плылі, а вакол быў блакіт і гарачае паветра. Глядзі, што гэта? Сказаў Алесь. Кандрат азірнуўся, і на хвіліну абодва яны замерлі, уражаныя тым, што адбывалася над ракой. На беразе, наводдаль, уставаў у паветры вялізны чорны слуп ад зямлі да неба. Ён здаваўся б нерухомы, каб не круціліся ў ім з шалёнай хуткасцю жмуты сухой травы. Нехта ўсмоктваў іх у неба, і яны ўзляталі ў яго вышэй і вышэй. Магутны тромб ішоў да берага, набліжаўся. Чорны, як дым, ён клубіўся і пераліваўся тым, што было ўнутры, як змяя, што скідае скуру. Тлустая, уся хвалямі, яна павольна, звужаючыся, паўзла некуды. Не разбярэш, ці ўгору, ці ўніз. Віхур тромба спусціўся на ваду і пайшоў проста на іхні човен. Як зачараваныя, яны не рухаліся, а смерч наліваўся яшчэ больш, чарнеў. Бліснула недзе, на вышыні добрай званіцы,
доўгае срэбнае цела рыбы. І ён устаў. Устаў над самай галавою, як ноч, як чорны вулкан, як смерць. Хістануўся, ледзь не перакуліўшыся човен. Стала цемра. У наступнае імгненне волат ірвануўся паўз іх і перасунуўся трохі далей, як папярэджанне. З чорнага нутра яго дзьмухнула і абдало людзей магільным, ледзяным холадам. Усё хутчэй і хутчэй рушыў ад іх тромб, перайшоў раку, пачарнеў, узляцеўшы на бераг, працягнуўся да птушкі ў небе і ахапіў яе, узросшы ледзь не ўдвая. Яны ніколі не бачылі такога. Волат блукаў у палях, ішоў у палі, меншаў, знікаў. Калі ён знік, яны зірнулі адзін на аднаго. «Бяда будзе», — шапянуў Кандрат. «Усім бяда. Усёй рацэ. Кінь лухту вярсці». «Фу!» — заплюшчыў вочы Кандрат. «Добра. Вязі мяне на бераг. Высадзі. Вазьмі, кажу, з сабою». «Не!» — рэзка і злосна кінуў Кагут. «Не ды і не. Чорт з імі, з тромбамі. Трэба і іх грудзінай». Калі постаць ягоная знікла, ускараскаўшыся на крутаяр, Алесь чамусьці ўспомніў майку і спалохаўся, што ледзь не загінулі. Цераз дзень яны павінны былі сустрэцца і канчаткова вырашыць, як быць. Кандрат ужо цэлую чвэрць сонечнай дугі чакаў, седзячы ў зарасцях ля мосціка. Сонечнае святло пахла шкіпінарам, гарачай мятай, ядучым пахам вампірніку. Ад хваёвага гуду недзе над верхавінамі хадзіў вецер, шумела ў галаве і хацелася задрамаць. Ён сядзеў у зарасцях за вялікім, як хата, каменем непадалёку ад рачулкі. Над каменем, на адхоне, 800-гадовы дуб цягнуў да сонца свае ледзь апераныя галіны. Поўзалі па ягонай, глыбока, на 2 далоні, зрэзанай зморшчынамі кары, чырвоныя кузуркі з чорнымі мордачкамі на спінах. Яны былі падобныя, гэтыя мордачкі-рыскі, на маскі, якія носяць вадохрышчам. Поўзалі яны самотна, спараныя, і кара дуба, відаць, здавалася ім ярамі амаль без дна і высокімі градамі ўзгоркаў. Проста перад Кандратам звінела азяранка, несла хвалі ў Дняпро, а над ёю цягнуўся лядашты мост. Кандрат тройчы ўжо ссоўваў з яго 2 плахі, пасля кожнага праезду. Дзядзькі лаяліся, клалі іх на месца і рушылі далей, а ён зноў выходзіў, зноў ссоўваў плахі і зноў сядаў на месца, сціскаючы цёплы ад рук прыклад дубальтоўкі. Пушча хадзіла і хадзіла над галавой, і Кагут пад яе шум думаў не аб чым і аб усім, але толькі не аб тым, што хацеў зрабіць. Усё, што датычылася гэтага, ён абдумаў даўно. Таркайла з'явіўся нечакана. Адзін. Мільгануў на ўзгорку і знік, з'язджаючы да мосціка. І тады Кандрат выйшаў з-за каменя, як 100 разоў гэта ўяўляў сабе. Перабег да пераезду яшчэ бліжэй і прысеў у хмызах зусім блізка ад ссунутых плах. Ён паспеў яшчэ цікнуць вышэй па дарожцы ў абодва бакі. Там нікога не было. Нават калі з'явяцца, то адтуль яны яго, Кагута, не пазнаюць. Каня і фурманку яшчэ можна пазнаць, і то, калі ведаеш, каго чакаеш, а чалавека не.
Перш чым трапіць адтуль да мосціка, трэба з'ехаць пракапаным з'ездам, дзе калёсы і чалавек хаваюцца з галавою. Значыць, на самы горшы выпадак хопіць часу для 2 стрэлаў. Стрэлы будуць верныя, з 4 крокаў. Але ён спадзяваўся, што пабочныя людзі не з'явяцца. Яму не хацелася, каб Таркайла адбыў толькі 1 хвіліну жаху перад тым, як памрэ. Ён вельмі моцна маліў аб гэтым. Бога, не Бога, а сам не ведаў каго. Таго, хто паможа. Таркайла вылаяўся і злез з таратайкі. Падышоў да правалу, плюнуў, агледзеўся, як пасунуць плахі. Потым у вачах ягоных нешта мільганула. Заўважыў. «Не рухайся», — сказаў Кандрат, наводзячы ствалы. «Стань ля воза». «Чаго табе?» — збялеў той. «Сёння пахавалі Стафана Кагута. Маё імя — Кандрат Кагут». Таркайла шурануў быў рукою па возе да сакваў. «Но», — сказаў Кандрат. «То што, я вінен у тым?» «Вінен. І вінен, што забілі яшчэ аднаго. Ты сам таго не варты». Таркайла раптам крыкнуў. Спалоханыя коні рванулі наперад, але колы таратайкі з маху ўскочылі ў правал. «Меркаваў, што пераскочаць, а ты на калёсы да і ходу?» Вочы Кагута глядзелі спакойна. Усмешка крывіла вусны. «Адкажаш, Кагут, адкажаш». «Не», — сказаў Кандрат і кінуў. «Маліся». Тодар шнырыў вачыма вакол. «Маліся». «Вось воіны Бога прыйшлі па мяне». «Не пэцкай гэтага. Не для цябе. Карацей». «Адкажаш, Кагут, мяса тваё пад пугай паляціць, павесіць». «Но», — сказаў Кандрат. «Пане Божа, у рукі твае аддаю дух мой». «Досыць», — сказаў Кандрат. Лапату і таго не даў. Стрэл пракаціўся верхавінамі пушчы. Таркайла зрабіў запознены крок у бок, толькі цяпер скеміўшы, што можна скочыць з мосціка, хай сабе і ў мелкае месца. Усё адно гэта выйгрыш хвіліны, але ён ужо не мог гэтага зрабіць. Прыціснуў далонь да грудзей, хістануўся і ўпаў на калені. «Забіў», — сказаў ён. «Забіў ты мяне!» Кандратава стрэльба хадзіла перад ягоным тварам. «Нічога», — сказаў ён, хілячыся наперад. «І цябе так, і цябе, і ўсіх вас так!» Другі стрэл нібы штурхнуў увесь свет у ягоны лоб. Кандрат прадзьмуў ствалы. Звыкла, як кожны селянін, што беражэ сваю зброю. Сіні дымок 2 струменчыкамі, слабейшым і моцным, вылецеў з іх. Потым Кагут схіліўся над забітым і здёр з ягоных грудзей запэцканы ў крыві вацок. У ім зазвінела і зашалахцела. «Хадзі, памыйся перад страшным судом». Таркайлава цела перавесілася з насцілу, упала з невялікай вышыні ў мелкую, на каменьчыках плынь. З хвіліну Кандрат глядзеў, як каламутна шэра пацьмянела празрыстая вада, як потым сплыла каламуць і на яе месцы з'явілася ружовая. Дурныя печкуры кідаліся да гэтага ружовага, прынікалі, нібы дзяўблі, сплывалі разам з ім па плыні. Хутка вада была ўжо зноў празрыстая. Плынь прыўзняла ногі забітага, і яны слаба варушыліся на перападзе. Кандрат павярнуўся да коней. «А вы чаго будзеце торгацца, бедныя? А ну давай, а ну!» Ён падсунуў плячук пад таратайку і падаў яе ўгору.
Колы выскочылі. Коні хвіліну стаялі, а потым павольна пайшлі. Без гаспадара туды, куды і з ім. Кандрат злез з адхону і пайшоў па вадзе. Не туды, куды сплывала тое, і дзе мітусіліся печкуры, а ў другі бок. Прайшоўшы крокаў 100, ён вымыў вацок і рукі ў сцюдзёнай вадзе і зноў рушыў плынню. Потым пайшоў ярам. Пасля натрапіў на лагчынку з чорнымі люстэркамі вады. Размахнуўся і кінуў вацок разам з тым, што звінела і шалахцела, у чорнае пушчанскае вока. Зноў рушыў адхонам. Мох быў спачатку зялёны, потым сівы. Азірнуўся. На паверхні чорнай вады знікалі кругі. За тыдзень паліцыя, земскія міліцыянеры і нават Мусатаў са сваім падначаленым Буланцовым ператрэслі ўсё наваколле. Мусатаў разумеў, Таркайлу не маглі забіць асабістыя ворагі, ворагі з дваран. Тыя не ўзялі б вацка. І таму аблавы хадзілі па пушчах, людзі з цяжкасцямі, часам рызыкуючы жыццём, забрыдалі нават на некаторыя выспы сярод дрыгвы. Война, як заўсёды, адседзеўся ў нейкай са сваіх шматлікіх схованак. Людзі Корчака даўно не з'яўляліся ў наваколлі. Злавілі 2-3 выпадковых валацуг, але забойцаў не знайшлі. Іван Таркайла цяпер нікуды не ездзіў адзін, а ўначы сядзеў у фальварку, зачыніўшы ўсе аканіцы. Адзіны чалавек, якога здарэнне прывяло ў лютасць, быў Кроер. Ясна, хто зрабіў. Мужычкі каханенькія. Ніхто іншы, яны. Невядома толькі хто, з Таркайлавых нехта, ці з ягоных Кроеравых, ці мо адгукнулася праз сваякоў адна з ахвяр Кугі. У розшуках самы страшны і заўзяты быў ён са сваімі чаркесамі. Трос палясоўшчыкаў, шукаў і лупцаваў людзей з лясных буд, смалакураў, бортнікаў. А калі гэта нічога не дало і наваколле сціхла, зачыніўся ў Кроераўшчыне і пачаў лютаваць над сваімі. Проста так, абы спагнаць злосць. Дайшло да суседзяў. Усе разумелі, трэба сядзець ціха, а гэты, як назнарок, баламуціў лютасцю ўсё наваколле. Усё мацнеў і мацнеў, і ўрэшце дакаціўся да губерні агульны лямант. У апеку яго! Віцэ-губернатар Ісленьеў выехаў у Сухадол, каб даследаваць справу на месцы. Дарогаю ён спыніўся ў Загоршчыне і тут даведаўся, што Кроер зноў запіў. А наступнай раніцай прыляцеў у Загоршчыну да Алеся ганец Кроераўшчыны і апавясціў зноў, як тады, што пан Канстанцін памірае, і паслаў 10 слуг паўсюль, каб апавясцілі аб гэтым. І нібыта паслаў нават па доктара і папа. «Прыкідваецца», — сказаў Вежа. «Вы думаеце?» Ісленьеў і сам верыў і не верыў. «Стары жарт», — працадзіў Алесь. «Ягоныя выдумкі трохі аднастайныя. Гэта ўжо 3-й раз. І ўсё ж, думаю, трэба паехаць», — сказаў Ісленьеў. Алесь глядзеў на яго з жалем. Стары не мяняўся. Усё той самы румяны, сівы, добра зычлівы. Харошы рускі чалавек. Алесь помніў ягоныя словы аб цемры пасля расстрэлу ў Півошчах. І шкадаваў. Скруціла беднага жыццё. «Ну, поедете», — сказаў Алесь. «Убачыце п'яных гасцей. Свяшчэннік і лекар не маюць права адмовіцца. Убачыце п'янага лекара і п'янага папа.
Я б вам не раіў, сказаў ежа. Вы не паедзеце? Бачыце, я не патрабаваў бы гэтага ад яго, каб, скажам, памёр я, сказаў стары. Ну, а вы? Спытаў Ісленьеў у Алеся. Я аднойчы з'ездзіў, Алесь пацёр запясце. Па-хрысціянску, сказаў віцэ-губернатар. Па-хрысціянску. Варта было б усіх нас павесіць, сказаў Алесь, за тое, што цярпелі сярод нас такога монстра. Даць вам ахову. Стары спакойна ўзняў на яго вочы. Яблычны румянец на ягоным свежым абліччы стаў мацнейшы. Дзякую, сказаў віцэ-губернатар. Але няўжо вы думаеце, што я ў жыцці каго-небудзь баяўся? Я не хацеў, каб вы зразумелі мяне так, сказаў Алесь. Ісленьеў узяў таго самага мужика-ганца і паехаў у Кроераўшчыну. Дарогай па ўсіх пагостах бразгалі хаўтурна званы. Нават інваліды па каплічках калаціліся драўлянымі нагамі ў петлях вяровак, што вялі да званоў. Дзень быў шэры і зусім не летні. Званілі званы, бо памёр вялікі пан, але людзі не ехалі. Гэта праўда, што вашага пана двойчы адпетым клічуць? Мужык хаваў вочы. Той самы Борка, што прыязджаў у Загоршчыну і тады. Кажы, не бойся. Адпявалі яго тройчы, сказаў мужык. Усё наваколле. Ну і як ён? Борка ехаў на сваім коніку збоку і трохі ззаду, хоць павінен быў весці. Ён маўчаў. То як? Паўтарыў пытанне губернатар. Нічога, бязгучна сказаў мужык. Ісленьеў ехаў і думаў. Нічога. Усё нічога. Бог ты мой, як можна зацюкаць народ? А мы памагалі гэтаму сваёй слепатой, немагчымасцю нешта зрабіць, бо гэта сістэма. Паспрабавалі былі 35 год назад, леглі пад карцеччу. І з таго часу толькі і думаем, як бы не зачапіла нас па нашай каштоўнай шкуры. Толькі і ходзім на задніх лапках. Ісленьеў унутрана застагнаў. Ён шчыра цікавіўся справамі краю. У яго былі знаёмцы ў цэнзуры, і яны дасылалі яму для азнаямлення і прыняцця да ведама матэрыялы сталічных часопісаў, што датычыліся гэтай зямлі, нават калі яны і не праходзілі праз цэнзуру. Адзін артыкул ляжаў у матэрыялах «Современніка» і ў цэнзуры, пэўна, год, не праходзіў. Напэўна, і не пройдзе. Ісленьеў успамінаў. У яго была добрая памяць, зусім як у таго чалавека, што калісьці рассеяў іх карцеччу. Што ўжо што, а ў памяці Мікалаю нельга было адмовіць. Кожнага, хто гаварыў з ім, помніў усё жыццё, імя па бацьку, дзе служыў, калі перайшоў з палка ў полк, як завуць жонку і дзяцей, калі гаварылі пра гэта. Здзіўляў гэтым апошняга адстаўнога штабс-капітана, пасяляючы ў ім пачуццё падобнае на прымхлівы жах. Праз 25 год успомніў. Ён, Ісленьеў, таксама памятаў шмат. Памятаў, напрыклад, як той у следчай камісіі тупатаў на яго нагамі. Чаму вы не гаворыце пра сваё знаёмства з Якушкіным і Песталем? Мая добразычлівасць да людзей мае межы. Пакуль што я не хачу, каб графіня Еўдакія насіла жалобу і звалася ўдавой. Ён яшчэ помніў яе імя, расперазаны хам. Ісленьеў таксама памятаў шмат.
Вось і цяпер ён выцягваў словы таго артыкула з нетраў памяці. Так, здаецца, цэлы край узялі, ды вось так забілі, трымай кішэнь. Італьянцаў таксама забілі, саслабілі, пазбавілі любові да волі і радзімы. Паглядзім, што яшчэ скажуць самі беларусы. Імя аўтара ён забыў і дакладныя словы, але сэнс помніў. І не мог не згаджацца з гэтым чалавекам. Бо ўвесь час, што ён жыў тут, ён ні хвіліны не адчуваў спакою. Увесь час нешта глуха клікатала і варочалася пад зямлёй. Пераважная большасць людзей трымала спіну і глядзела ў вочы проста. Высокую іхнюю годнасць нішто не магло зламаць. І хлусілі тыя, што казалі аб зацкаваных парыях, аб людзях з вузкім чэрапам, што адвыклі ад мовы, аб людзях звярынага выгляду, якія пайшлі назад ад чалавека да жывёл. Хлусня гэта была, дэмагогія або палітыка чыстай вады. Варшаўскім магнатам трэба было скампраметаваць чыноўніцтва і ўлады, і не без падстаў, шавіністам палякаў, чыноўнікам і жандарам мясцовых паноў, каб зжэрці іх. І ўсе крычалі аб народзе, даведзеным тымі, іншымі, да жывёльнага стану. А жывёл, якія звар'яцелі ад жаху, галечы і цяжкай працы, амаль не было вакол, і нельга было так паплюжыць гэтых людзей. Быў просты, рахманы і вельмі мужны народ. Добры, верны сябрам і страшны ворагам, вольналюбівы, чысты і горды. Ісленьеў успамінаў: півошчынская вайнішка і многія дзясяткі другіх бунтаў, звычаі, песні, абліччы людзей з загорскага наваколля і твар самога Загорскага, бацькі ягонага і дзеда, раўбічы, клейны, корчыкаўскія напады, чорны война і ягоны аднаасобны дзесяцігоддзямі бунт. Быў пашматаваны, закуты, але вялікі народ. І Ісленьеў не мог не бачыць ягоных пакут і ягонай велічы. І ўсё ж, спытаў Ісленьеў. Хлоп маўчаў. І раптам віцэ-губернатар пачуў стогн, нібы ў таго раздзіралася нешта ў грудзях. Пане літасцівы, сказаў мужик, забярыце вы яго ад нас, забярыце. Не дайце грэх на душу ўзяць. Чаго ты? Барыс раптам узняў на губернатара светлыя вочы. Дзеля яго забярыце. Вытанчаецца ўжо цярпенне наша. Хочаце, на каразн пасылайце. Хочаце, літуйце мяне, а як бы ён гарэлкі не глынуў, ці гарачым пяском не пагрэўся. Аб чым ты? Сурова спытаў Ісленьеў. Пагаворваюць ужо. Увальюць спірытусу ў глотку, а нос ды рот заціснуць. Торбай з гарачым пяском пузыр мачавы раздушаць, і гамон, і слядоў не знойдуць. Не дазвольце грэх узяць. З Ісленьевым ехаў на гэты раз новы яго асабісты сакратар Паноў. А я вось за цябе вазьмуся, сказаў Паноў, вельмі паважны ад усведамлення свайго новага становішча. Дзе гэта ты такое чуў? Кінь, грэбліва сказаў Ісленьеў. Рэжце мяне на кавалкі, не баюся, захлынаўся мужик. Няма пекла, акрамя таго,
што ад нараджэння да смерці. Палац нібы вымер. Нікога не было на верасовай пустцы вакол. Нікога не было ля канавязяў і пабудоў. Ніхто не стаяў на ганку. Вялізная камяніца са сляпымі вокнамі, цішыня. Мокры верас вакол, хмары над дахам. Аднекуль здалёк, можа, з гары Пяцецкай ці з браніборскай бажніцы даляталі рэдкія, разарваныя яшчэ і вялікай адлегласцю удары хаўтурных званоў. І сленьяў і паноў падымаліся па сходах. Нікога. На тэрасе з застаялымі лужынамі ад дажджу таксама нікога. Ніхто не выйшаў насустрач. Штурхнулі дзверы, пайшлі пакоямі. Запыленыя люстры і вокны. У зале, дзе калісьці стаяла труна, ані жывога духу. «Гэй!» — крыкнуў паноў. «Ёсць хто?» У непаразуменні, куды маглі разбегчыся слугі, дзве постаці ішлі абрыдліва запушчанымі пакоямі. У адным пакоі стаяў сабраны стол персон на 20, і ля яго таксама нікога. Рыпнулі недзе дзверы, і людзі заспяшалі туды, але гэта была пройма. Яна расчыніла дзверы, і яны штурхнулі бутэльку, што ляжала на падлозе. Бутэлька яшчэ ракатала па шчарбатым паркеце, нібы нехта нябачны каціў яе. Стала жудасна. Яны знайшлі таго, каго шукалі, толькі ў наступным пакоі. Тут усё стаяла на сваіх месцах, было нават сяк-так прыбрана. Кроер ляжаў на падлозе, закінуўшы аблічча, з мёртвай рукою, усё яшчэ працягнутай да санеткі. Магчыма, і званіў, але не прыйшоў ніхто. Ці баяліся зайсці, ці проста разбегліся. Хто мог сказаць, што тут было і што ён адчуваў у апошнія хвіліны? «Немезис дивина» — «Божая адплата», — сказаў паноў. Ён быў малады чалавек і любіў ужыць лацінскае слова. І сленьяў пакасіўся на яго і нічога не сказаў. Тры чалавекі стаялі ў вільготным пасля лёгкага дажджу бярозавым гаі. «Вось што», — сказаў Франц Раубіч, — «я ўжо сказаў, што мой бацька дрыжыць ад злосці, калі нехта толькі ўспомніць ваше імя, князь. Я не хачу, каб ён памёр, нават калі гэтай бессаромніцы ўсё адно». Алесь пакасіўся на Міхаліну. Усё было б лепей за гэтае раптоўна перарванае, нібы патаемнае спатканне. Сустрэліся, і вось на іх выпадкова натрапіў Франц. Жонка, якая хоча ўбачыць мужа, бессаромніца? Мякка спытаў Алесь. Не трэба табе гэтага, Раубіч. Я ўжо сказаў, я не дазволю ёй заганяць у магілу бацьку. Франц гарачыўся. Пану Раубічу лепей. Усё адно. Я даў слова, нават калі з бацькам нешта здарыцца, ты хутчэй будзеш ягонай удавою, чым жонкай. Вось і ўсё. Майка аж калацілася. Слухай, Франц, што гэта за глупства? Што за злоснасць? Гатовыя жэрці адзін аднаго. Злітуйся ты ўрэшце, з мяне, з яго, з сябе, нізкі ты чалавек. Майка, сказаў ён. Вочы дзяўчыны пашырыліся. Я злітавалася з цябе. Я пашкадавала бацьку. Але цяпер я шкадую, што я выйшла тады з царквы. Паверыла вам. Алесь узяў яе за плечы і адвёў. Усміхнуўся. Сапраўды, Франц,
Я тады пайшоў вам насустрач, але цяпер, калі я разумею, як вы хочаце падманам скарыстацца з маёй дабрыні, я думаю, што я дарэмна пайшоў на гэта. Я заўсёды пачуваў да вас і да пана Яраша толькі самае добрае. Хоць часам мне вельмі хацелася добра надаваць асабіста вам па тым месцы, па якім аднойчы дзіцем я надаваў вось ёй. Франца калаціла. «Выслухайце мяне», — сказаў Алесь. «Я ніколі не думаў помсціць пагардай. Я для гэтага занадта любіў вас і таму не хацеў крыві. Я прыскакаў на дапамогу пану Ярашу і з удзячнасцю ўзяў бы такую самую дапамогу і ад вас. Вось вам мае тлумачэнні. Vous n'êtes pas content? Вы нездаволены?» Міхаліна ўзяла Алеся за плячо і прыхілілася тварам да ягонай рукі. Мы вырашылі. Я вырашыла. «Майка», — сказаў Алесь, — «я сам растлумачу гэта Францу. Ідзі, помні, аб чым дамаўляліся». Яна пайшла ў бок Раўбічаўскага парку. Мужчыны стаялі і глядзелі адзін на аднаго. «То што?» — сціснуўшы зубы, спытаў Франц. Алесь уздыхнуў. Такі ляжаў вакол свет. Так ён і скрыўся і палаў ад дажджу. Што яшчэ было тлумачыць? Мы вырашылі, што пачакаем, пакуль пан Яраш не ачуняе канчаткова. Вы вырашылі? Ну, згадзіся, брат, не табе ж гэта вырашаць. На Алеся напаў гумар. Самае большае, што дазваляе наша з табою сваяцтва, гэта напіцца разам да зялёнага змія. Мы далі слова, Франц бялеў. Яна сама дала слова Хаданскім. Раней за ўсё яна дала слова мне. Хто агалосіў яго? То ты лічыш, што слова дадзенае перад Богам лухта, а перад людзьмі усё? Мы жывём не сярод багоў. Чорт пацягнуў Алеся за язык. На жаль, і я за апошні час усё часцей пераконваюся ў гэтым. Франц закусіў губу. Ну вось, сказаў Алесь. Даль Бог, Франц, падумай ты ўрэшце хоць раз не аб сваім дурным гонары, а аб яе шчасці. Ты гэта шчасце. Для яе, сказаў Алесь. Прынамсі, яна лічыць так. І я пастараюся, каб яна не расчаравалася ў ім як мага даўжэй. Таму што і яна маё шчасце. Мяркую, да канца. Калі будзе гэты канец? Ты збіраешся стаць на маёй дарозе? Алесь сумна усміхаўся. Дарэмна. Я ж не стаяў на тваёй. І убачыў, што сказаў страшнае. Франц таргануў галавою. І ты лічыў, што ты мог стаць на маёй дарозе? Спытаў ён. Што толькі твая так званая высакароднасць перашкодзіла табе? Дык ты ведай, што ядвіня цябе ненавідзіць. Я даўно казаў, што ў гэтым свеце ніводнае сяброўства, ніводнае з добрых адносін не застаецца без пакарання. Так, глуха сказаў Франц, як і нішто са злога. І таму я яшчэ раз кажу табе. У яго цакаталі зубы. Не спадзявайся атрымаць за ўсё, што ты зрабіў, нічога акрамя зла. Ты пагражаеш мне? Франц звыкла перайшоў на вы. Vous verrez les conséquences et vous en jugerez. Вы ўбачыце вынікі і здолееце іх ацаніць. Я не выпадкова сустрэў вас. Я ўсё ведаў, аб усім дамоўлена.
Яе сёння ж завязуць. У крайнім выпадку заўтра раніцай. Чуеш? Чуеш ты? Алесь зрабіў быў крок да яго і спыніўся. І ты мог крычаць аб гонары? Дурань жа я, што паверыў вам. Толькі тут Франц зразумеў, што Алесь сапраўды ні ў чым не вінаваты, што ва ўсім вінаватая крайняя датклівасць пана Яраша і яго, Франца, абражаны гонар і дробязная злоснасць. Алесь цяпер сапраўды мае права пагарджаць ім. Я ведаю, працягваў Алесь, цяпер вы яе не выпусціце да смерці. І я яшчэ мог нечага чакаць ад цябе, акрамя подласці. Франц ведаў, што Алесь цяпер мае права сказаць яму ўсё, і не здзівіўся. Але рука прывыкла адказваць на слова подласць толькі адным чынам. Алесь трымаўся за шчаку. Вочы ў яго былі заплюшчаныя. Потым ён непаразумела ўзняў вейкі. Франц глядзеў на гэтае аблічча, на якім адно брыво было вышэй за другое ад нявер'я ў тое, што адбылося, і гатовы быў упасці да ног Алеся. Ну, ясна, сказаў Алесь. Ён таргануўся быў наперад, але раптам спыніўся, узяў толькі Франца за рукі і сціснуў іх так, што збялелі пальцы. Мяне тройчы ударылі. Аднаму я сам падставіў руку, хай яго. Другіх я з сябрамі, але гэта першы раз, што мяне ударыў чалавек. Пацягнуўшы ротам паветра, Алесь адштурхнуў Франца. Я ведаю, чаго каштуе чалавеку, калі яго б'юць па твары. Я нікога не біў першы. Ніколі. Таму я не удару цябе. Я проста цябе заб'ю. І пайшоў. Франц стаяў і глядзеў яму ўслед. Мсціслаў, пачуўшы аб усім, толькі ляснуў сябе па шчацэ. «Быдла», — сказаў ён, — «і на цябе спадзяваўся Кастусь? Цябе сур'ёзным лічылі? Якраз тады, калі вось-вось трэба будзе ліць кроў па-сапраўднаму». «Гэта дарэмна», — сказаў Алесь. «Калі ты не хочаш, я знайду другога». «Ды як ты мог? Калі кожнае жыццё дарагое, калі Беларусь...» «Я не магу ваяваць за Беларусь з пабітай мордай», — сказаў Алесь. Гэтым жа вечарам Мсціслаў і пан Адам Выбіцкі павезлі да Раўбіча патрабаванне сатысфакцыі. Вярнуліся яны позна, і прымірэння ім дабіцца не ўдалося. Майку сапраўды сілком замкнулі ў пакоі. Раўбіч загадаў нікога не прымаць. Але Наталя нейкім дзівам збегала да вежы і расказала яму аб усім. Раздражнёны да апошняга тым, што Раўбічы увесь час лезуць на ражон, стары паклікаў басак Яроцкага і Радкевіча і вырашыў з імі выклікаць пасля Алеся, Франца і пана Яраша, каб усё скончыць адным разам. Еўфрасіння бошкала і хапалася за галаву. У доме стаяў крык. Вырашылі, што першы будзе страляцца Вежа, за ім Яроцкі, потым Радкевіч. І ўсё ж таму, што Вацлаў ледзь не роў, думаючы аб Наталлі і аб тым, якую здраду чыняць у адносінах да яе, і яшчэ таму, што Глебавічна хапала ўсіх за рукі, вырашылі чакаць дзень-два і паглядзець, чым усё скончыцца. Усё гэта было б нават трохі смешна, каб не вынікі
з якімі вярнуліся секунданты. На аркушы паперы бездакорным почеркам Франца было выведена по-французску: «Князь, мой настрой носіць адбітак журбы, але неахвотна зробленыя ўступкі найгоршыя з усіх, якія можна было б зрабіць». Загорскі адзначыў між іншым памылку ў тэксце і спытаў: «Гэта ён мне? А кодэкс?» Ён перадаў гэта Іллі Хаданскаму, той мне, а я вам. Відаць, хацеў яшчэ мацней уразіць, сказаў Мсціслаў. Усё адно, гэта нікуды не варта, паціснуў плячыма Алесь. Зносіны няхай і цераз секундантаў з другім бокам. Пан Адам крэкнуў: «А мне здаецца, тут дваістасць ягонага стану. І адчуванне правіны, і жаданне не мірыцца». «Хто яго секунданты?» — спытаў Алесь. «Ілля Хаданскі і Міхал Якубовіч», — сказаў Выбіцкі. Ніхто не рашаўся перайсці да ўмоў двабою. Маўчалі. «Ну?» — сказаў урэшце Алесь. «Без лекара», — сказаў жорстка Мсціслаў. «Права першага стрэлу за намі няма. Жэрабя. Адлегласць паміж бар'ерамі 20 крокаў. У выпадку, калі першыя стрэлы вынікаў не дадуць, праціўнікі абменьваюцца другімі і трэцімі. Да смерці аднаго». «Міла», — сказаў Алесь. «Ты не пратэстуеш?» — спытаў пан Адам. «Нашто?» — паціснуў плячыма Алесь. «Мы нічога не маглі зрабіць, Алесь», — сказаў Маеўскі. «Жэрабя, гэта пароўнаму. Яны аднолькава патрабуюць смерці як для цябе, так і для сябе». Адам з'едлівы і сумна усміхнуўся. Вядома, да таго часу, пакуль жэрабя не кінулі. А потым пачынаецца забойства. «До», — сказаў Алесь, — «я не скарджуся. Яны давялі да таго, што шчасця ўсё адно не будзе, хто б не забіў. Усё адно канец. А значыць, усё лухта. Хай сабе жэрабя. Калі пашанцуе мне, яму канец. Калі Францу, другога стрэлу я не дам яму зрабіць. Выпускаць яго адтуль я ва ўсякім разе не збіраюся. А памру таксама не бяда». Тыя пайшлі. Вечар быў вельмі цёплы і ціхі. Загоршчынскі парк драмаў пад светлымі зорамі. Заўтра будуць страляцца. На поплаве. Недалёка ад таго месца, дзе сустрэлі на начлезе войну. Тады яму Алесю было 11, цяпер 21. Дзіўна, ён ні аб чым не шкадаваў. Што ж, бывае і так. Ён сеў і напісаў караценькі ліст дзеду, што помніць яго, перашкаджаць дуэлянтам забаранялася, і дзед, відаць, хоць і пакутаваў, вымушаны быў сядзець дома. Дзякуе за ўсё. Другі ліст быў запавет. Палову ўсёй рухомай і нерухомай маёмасці панам Маеўскаму і Каліноўскаму на заснаванне той прамыслова-гандлёвай кампаніі, аб якой яны ўтрох марылі. 1/6 ўсяго брату Вацлаву Загорскаму, 2/6 Юрыю і Антанідзе Радкевічам, прыпісаным да малодшага роду праз маці, з тым, каб яны карысталіся гэтым роўна і без крыўды. Палову астачы на стыпендыі студэнтам з загорскага наваколля, далейшае ўтрыманне школы і багадзельні ў Загоршчыне і дапамогу бедным. Астатняе кагутам, кірдуну і іншым слугам, каб была кампенсацыя за страту службы і забеспячэнне на астатнія гады жыцця. Замежны капітал, тую частку, што належыць асабіста яму, на дапамогу паэтам, што пішуць на мясцовай мове, стварэнне музея, куды перадае ўсе свае калекцыі, і заахвочванне лінгвістычных, гістарычных
археалагічных і этнаграфічных прац, што датычацца Беларусі. Вось і ўсё. Душапрыказчыкі Вежа, Маеўскі і Радкевіч. Кастусю не напісаў, не зразумее і не ўхваліць. Але тое, што падумае Кастусь, яго Алеся ўжо не будзе цікавіць, калі толькі заўтрашні дзень увядзе запавет у законную сілу. Алесь трохі злаваўся на самога сябе. Што падумае Каліноўскі, гэта ясна. Што, маючы на носе такую справу, Алесь Загорскі размяняўся на бабах, лез як на злом галавы да адной, якой яму не хацелі аддаваць, і дабіўся ўрэшце таго, што яму далі па пысе. Кастусю нельга было ўсяго тлумачыць. Ці зразумее Кастусь, як ён, Алесь, заеўся зусім наваколлем, як, не робячы асабістага зла, усё ж стаў ворагам для ўсіх, бо ягоная ідэя была для многіх варожай. Алесь разумеў, гэта не Франц Раўбіч ударыў яго, а падвышанае, хваравітае пачуццё гонару. Напалову мужык па выхаванні, ён міжвольна паўстаў супраць усяго гэтага, супраць стагадовых прымхаў і забабонаў, і гэта яны цяпер забіваюць яго. А ён хоць і мужык, але таксама і князь, і сам аддаваў даніну традыцыям і не можа канчаткова паступіцца дваранінам у сабе, адмовіцца ад дуэлі, выклікаць да сябе агульную пагарду, каб жыць і рабіць далей сваю справу. Трагедыя? Магчыма. Але колькі ўжо разоў людзей лавілі на тым жа, каб расправіцца. Лавілі, бо яны былі дзецьмі свайго часу і свайго асяроддзя. Галуа, геніяльны французскі матэматык, забіты ў маладым узросце, якога так любіў матэматычны Грыма, Галуа ледзь паспеў на кавалку паперы ў апошнюю ноч запісаць асноўныя прынцыпы сваёй тэорыі. Хто яшчэ? Ну, вядома, Пушкін. Чалавек 21 стагоддзя і ўсё ж не палічыў за магчымае адмовіцца. Наадварот, сам шукаў смерці, так страшна яму было жыць. І многія яшчэ будуць гінуць, не менш годныя, чым Лермантаў. Ёсць, аднак, у гэтым забабоне і другі бок, схаваны пакуль што для ўсіх. Прыйдзе час, і не будзе тады ўжо кодэкса гонару, не будзе дваран і мужикоў, не будуць даносіць і кідаць у турмы за вальналюбства і светлыя думкі. Не будзе нават слова «воля», не будзе нават слова «праўда», таму што і тое, і другое зробіцца звыклым, і іншага проста не будзе. І вось тады асабісты гонар будзе стаяць так высока, што ніхто не асмеліцца абразіць яго словам або дзеяй. Таму што грамадства не можа быць быдлячай чарадой. Не можа яно быць і зборышчам нулёў пры некалькіх адзінках, іначай будзе тое, што цяпер. Народы будуць сапці і з налітымі крывёй вачыма лезці адзін на аднаго, каб стаптаць, падпарадкоўваючыся волі адзінкі ці некалькіх адзінак, або, што яшчэ горш, знішчаць свае ж нулі, каб самому стаць большым нулём за кошт іншых. Але нуль, хай ён будзе з яблыка, кола ці нават з цэлую планету, усё ж нуль. Грамада будучага. Кожнага, хто будзе біць чалавека па абліччы, тады будуць асуджаць як ворага чалавечнасці і сям'і чалавечай. І тады магчыма ўспомніць і іх, што самі не білі нікога і не дазвалялі біць сябе і змагаліся да канца за чалавечую вялікую годнасць, няхай і нягоднымі сродкамі. І даруюць. Алесь уздыхнуў. Не можа быць, каб Каліноўскі не зразумеў гэтага. Тым больш, што і Пушкін, і Галуа былі вялікія людзі,
і іхняя справа заступалася за іх. А ён, Загорскі, сярэдні чалавек, якіх на Беларусі тысячы. І калі ён, сярэдні чалавек, не абароніць свайго гонару, хто тады зробіць гэта за яго? Ён устаў ад папер. Усё было зроблена. Засталося чакаць. Можна было зрабіць многае ў гэтыя часы. Заснуць, але на што? Калі жэрабя дасць першы стрэл Франсу, ён, Алесь, засне надоўга. Калі жэрабя дасць стрэл яму, Алесь паспее выспацца. Ён не будзе літаваць Франца. Сам Франц патрабаваў смерці аднаго, і хоць шчасця не будзе, у Алеся астанецца вайна за справядлівасць. Да канца. Вайна, у якой няма чаго шкадаваць свайго жыцця. Можна было з'ездзіць да вежы, але стары не паказвае і ніколі не пакажа сваіх пачуццяў. Будзе сухавата прыязная размова. Алесь падышоў да краю тэрасы. Дзень і вечар былі нязвыкла гарачыя, ноч таксама дыхала сухасцю. Таму ён яшчэ ўдзень загадаў, каб ягоны ложак вынеслі на гэты вялізны, як зала без сцены столі, балкон. Ложак астанецца непамяты. Ён стаў і глядзеў на свет. Дрэвы замерлі, блішчэла шырокае ўлонне Дняпра. Срэбныя выбухі італьянскіх таполяў пераліваліся. Белыя аркады спускаліся ў парк. Неба высыпала нечакана для пачатку лета тысячы зор. Сямікаляровы агеньчык капэлы. Лебедь, распластаўшыся, ляціць у вышыні. Вунь Міцар і Алькор, а далей туманныя струмені шляху продкаў. Кажуць, яны, продкі, спусціліся адтуль і туды ж ідуць пасля смерці. Шлях ззяе, як срэбны пыл, узняты капытамі. Сотні год спускаліся па ім продкі, раняючы ў пыл алмазы. Ён стаяў, а пад ім быў свет, заліты невымоўна сумным і велічным зорным святлом. Пад гэтымі зорамі сэрца раптам не вытрымала. Яно пачало стукаць мацней і мацней. Майка, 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 утрапёна клікала яно. Было ціха і цёпла, толькі сэрца калацілася пасярэдзіне гэтага бясконцага і спакойнага абшару. І ён раптам адчуў, што гэта сэрца стала вялікае, як тое бязмежнае сэрца, і разумее ўсё, усё на зямлі. З глыбінь вялікага сэрца сусвету ляцеў усё нарастаючы, пяшчотны і ўсё абдымны кліч звон. Алесь! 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 Гэта было ўсюды і ва ўсім. Сусвет сціскаўся. Нібы сніў з расплюшчанымі вачыма. Нібы два крылы, а можа два срэбныя сувеі шляху продкаў леглі на плечы. Алесь! Ён страпянуўся. Рукі былі на ягоных плячах. За ім, абдымаючы яго, стаяла майка. Ты? Як ты? Задыхаючыся, яна сказала. Вылезла праз акно і спусцілася па плюшчы. Яны не ведаюць. Я ўжо больш не магла. Загорскі ўбачыў драпіну на яе запясці. Плюшч не вытрымаў, сказала яна. Ён прыпаў вуснамі да гэтай драпіны і правёў імі на ўсю даўжыню. Бачыш, прыйшоў і мой час. Тады вярба, цяпер плюшч. Тады я, цяпер ты. Абняў яе. Што ты нарабіла? Хацеў сказаць ён, але змоўчаў. Гэта сапраўды было ўсё. Цяпер ён не мог паводзіцца, як раней. Заўтра ён не будзе страляць. Не зможа.
цяпер гэта будзе немагчыма. Але яна не магла больш, і хіба ён сам не хацеў гэтага. І хіба гэта малая плата купіць такою цаной усё на зямлі? І вось яе вочы, і валасы, і рукі, і гнуткія плечы пад ягонымі рукамі. Усё астатняе не мае ні значэння, ні цаны. Ён узняў яе нечакана лёгка і трымаў на руках, баючыся адпусціць, бо ў яе пагрозліва блізкіх вачах былі два маленькія адбіткі шляху продкаў. Магчыма, і сапраўды шлях, толькі адбітак у нечых вачах. І няхай, бо яны роўныя. Яна заплакала. Даль Бог, я не магла. Я ўсё разумею, але я не магу, каб ты забіў. І не магу, каб цябе забілі. Яна варухнула рукой і пацягнула аднекуль з-за карсажа, з выемкі паміж юных высокіх грудзей ланцужок. На канцы яго быў збаночак з каменя, памерам з ракавінку слімака балацяніка. «Здурэла?» — спытаў ён. Не, я і тады, калі пасварыліся, вырашыла, пайду. Калі не адаб'е, хоць у царкве, я тады ля аналоя вып'ю. Дурнічка, дурнічка, не смей. І тады ён абарваў ланцужок і закінуў яго ў парк. Прыпаўшы вуснамі да яе вуснаў, ён маўчаў. Прыціскаючы яе да сябе, адчуваючы ротам выгіб шыі, плячом дрыготкі ад подыха ў грудзі, адною рукою стан, а другой ногі пад складкамі хатняй клятчастай сукенкі, ён, баючыся, што страціць прытомнасць, бо ў яго падгіналіся ногі, зрабіў некалькі крокаў і ўпаў. Пад ёю было сіняе, як неба пакрывала. У яе вачах былі зоры, толькі цяпер іншыя. І ён гасіў і гасіў гэтыя сусветы вуснамі, а яны зноў узнікалі, і ён не мог з імі нічога зрабіць, бо яны жылі. Уся яна была тут, на ўсю даўжыню, і нікога больш не было нават у мінулым, бо гэта было тое і не тое, гэта было неймавернае шчасце, якога не бывае на зямлі. Увесь сусвет з зорамі і дрэвамі, шляхам і Дняпром запаўнялі шалёныя ўдары яго сэрца. Сусвет з болем і лікаваннем сціскаўся да памераў сэрца, а сэрца раптам пашырылася да памераў сусвету. І ўзышло ззянне. І ззянне ўзышло над зямлёй, як мірыяды далёкіх і блізкіх сонцаў, якія потым сталі чорныя. Кацілася ноч. У цемры ён бачыў яе непрыкрытае цела, ногі адна на адной, закінутае аблічча і складзеныя ўздоўж тулава рукі, нібы яна ляцела да зор. А далей бачыў шаты і бясконцыя палі пад урачыстым зорным святлом. Такія бясконцыя, як свет, нязмерна большыя за яе, пагрозліва начныя. І ўсё адно ўвесь гэты абшар быў лухтой перад гэтым чалавекам, маленькім камячком безабароннай жывой плоці, перад бясконцым духам бязмежнасці і любові, увасобленым у ім. Яна была ўсё, а ўсё было нішто. Заглыбіўшыся ў адзіную на ўсю ноч хвіліну дрымоты, ён раптам убачыў побач з усім гэтым яшчэ і іншае. Туман стаяў над зямлёй. Бачныя былі над ім конскія галовы на доўгіх шыях. Коні выходзілі да напаўзгаслага вогнішча, ля якога ляжаў ён. І туман, як вада,
сплываў з зямлі, і паўсюль былі белыя, белыя, белыя коні. Коні схіляліся над ім і дыхалі цёплым, а між іх са смешным тоўстым хвастом з вільготнымі вачыма стаяла ўчарашняя жарабятка. Стаяў над ім і плакаў малады белы конь. Сёння ўначы яна з'явілася да мяне быццам жывая, быццам зусім не памерла. Ды так яно і было. Яна была ў сваёй мантыльі. Цёмна-блакітная ў зелень, як марская вада, вочы глядзелі на мяне горка. І ледзь бачны быў ля скроні маленькі белы шнар, а ля ключыцы другі. Дзіўна было, што яны зажылі. За ёю былі тысячы зор, але яна глядзела на мяне. Варухнуліся горкія вусны. Нашто ты зрабіў гэта? Сказала яна ціха, і голас яе ляцеў нібы з глыбінь сусвету. Што? Спытаў я, хоць ведаў усё. Нашто выставіў мяне перад усімі? Ты не ведаеш, мне балюча пазнаваць сябе, бачыць на сабе позіркі людзей, бо тое, што аддаюць толькі каханаму, стала цяпер набыткам усіх. Як ты мог? Мне так страшна і так балюча. І мне таксама, сказаў я. Але хіба невядомы мне жорсткі мастак не выставіў сваёй каханай у вобліку мілоскай Венеры? Яна таксама была жывая, і ёй страшна і балюча было бачыць сябе ў статуі. І скульптару было горш за яе, але іначай ён не мог. Ён ішоў праз знішчэнне яе маленькага асабістага гонару да ўслаўлення яе вялікага гонару ў вяках. І ўжо не яна стаяла перад людзьмі, а сімвал жанчыны, якому абыякава сорамна ёй ці не перад людзьмі, бо яна горда сцвярджае перад іншымі сваю нагату. Яна маўчала, і зоры мігцелі за яе распушчанымі валасамі і ў іх. І потым, каму да гэтага справа цяпер? Нечакана усміхнуўся я. Каму справа да яе жывых пакут? І каму будзе справа да цябе праз 1000 год, жанчына? Увесь свет здаваўся адной суцэльнай птушынай песняй. Мокрыя дрэвы з цёмнымі стваламі і дымнай лістотай курэлі абтрасаліся. Уся зямля пад імі была мокрая. Алесь ехаў на белым кані, падставіўшы кроплям і ранішняй свежасці непакрытую галаву і грудзі ў расхінутай белай сародцы. Мсціслаў і Выбіцкі ехалі наводдаль і ўсё яшчэ аб нечым дамаўляліся. Былі ў чорным, як належыць секундантам. Алесь вырашыў, што ён спозніцца на двабой, як толькі будзе магчыма. Па звычаі, калі адзін бок пазніўся на палову гадзіны, другі мог ехаць з месца, а таго, хто спазніўся, лічылі за чалавека, які ўхіляецца. Ён даў сабе гэтую апошнюю магчымасць, каб не пакласці між сабою і Францам, сабою і Майкай непапраўнага. Ён устаў уначы і перавёў стрэлкі на ўсіх гадзінніках у доме на 45 хвілін назад. «Прасплю», — з вясёлым адчаем сказаў ён сам сабе. «Што я, на самай справе буду яго забіваць?» Раніцай Майка ляжала, гледзячы ў попельнае неба, і раптам пачала ўставаць. «Чаго ты?» — спытаў ён. Яна усміхнулася, абуваючы туфелькі. Зараз 4 гадзіны. Ваша сустрэча ў 6. Ён не выедзе раней 5, а дарогі мне 45 хвілін. Загадай, каб нейкага каня сядлалі жаночым сядлом. І, сыходзячы ўніз, пацалавала яго.
Не думай ні аб чым. Усё адно яны цяпер будуць у дурнях. Хто возьме збэшчаную нявесту? Не думай. Ён не прыйдзе на месца двабою. Алесь змоўчаў, хоць ведаў, што Франц ужо выехаў. Шчыра кажучы, ён баяўся яе слёз пры развітанні і спадзяваўся, вядома, не на яе, а на свой форталь з гадзіннікамі. Хай едзе. Падсаджваючы яе ў сядло і моцна цалуючы, ён сказаў: «Вось і добра. Бывай». Бывай. Ён правёў яе позіркам, а потым пайшоў на паркавы двор, распрануўся і з асалодаю падставіў налітае маладой сілай цела пад струмені каскада. Яны свісталі ў твар, секлі ў грудзі, сплывалі па спіне. Ён толькі пырхаў. Там яго і знайшлі Выбіцкі і Мсціслаў. «Познімся», — сказаў апошні. «Паглядзі там на мой гадзіннік», — сказаў Алесь. Мсціслаў здзівіўся і спалохаўся. Ён звяраў час з секундантамі Раўбіча. Спытаў у Адама, але той забыў свой гадзіннік дома. Маеўскі пайшоў звяраць з хатнімі. «Тьху ты, д'ябал!» «Аддасі ў наладу», — сказаў Алесь, расціраючыся. «Добра, што хоць твой не адстаў». «Але», — сказаў Адам, — «што ж рабіць?» «Паездзім па палях», — сказаў Алесь. «Бач, раніца якая». І вось яны ехалі. Туманныя дрэвы волатамі стаялі вакол, і ў кожным зіхацела сонечная вясёлка. Алесь ехаў і думаў, што ён нікога не будзе забіваць, ды яшчэ ў такую цудоўную раніцу. Гонар, вядома, ёсць гонар, але з тымі, хто сапраўды хоча прынізіць. Між ім і Францам было непаразуменне. То што ж, забіваць яго за гэта? Франц не ведаў ягоных думак, але Франц не ведаў і таго, што ён цяпер брат яму, Алесю. Брат да смерці, найлепшы з усіх братоў, таму што брат каханай, і іх цяпер 5: Франц, Кастусь, Мсціслаў, Майка і ён. Усё проста. Ён спозніцца на месца дуэлі, а потым усё стане на месца. І з якою ён насалодаю потым улепіць трохі свінцу проста ў зяпу Якубовічу і Хаданскаму, каб ведалі, што нікога на свеце ён не баіцца. Вясёлкі стаялі ў верхавінах дрэў. Дрозду зляцеў з аднаго дрэва, абурыўшы ўніз цэлую залеву залатой вады. Заспеты гэтым патопам заяц даў лататы з усёй моцы сваіх задніх ног, такіх кранальна белых на падэшвах. Алесь засмяяўся. Наўскач пагнаў коня па мокрай і лісняна-чорнай лясной дарозе, праскочыў пад дрэвам і з сілаю пусціў у яго карбач. На Мсціслава і пана Адама пацягнуўся з вышыні паток струменчыкаў, падобных на залацістую каніцель, аблытаў іх, зрабіў залацістыя валасы Маеўскага рыжымі, а буланага коня сплова вогненным. Ён ад'ехаў ад іх і пачаў трэсці адно дрэва на сябе. Зноў пацягнулася золата. Ён стаяў бы пад макаўкай шатра з бліскучых ніцяў. Забіваць — лухта. Мокрая белая сарочка халодзіць цела. Лес пахне бальзамам. Алень уцякае, бо людзі занадта шумяць. «Што ты робіш, вар'ят?» — крычыць Мсціслаў. «Гэта каб Франц не заўважыў, што ў мяне цыганскі пот ад жаху». Ні ў кога не будзе цыганскага поту, ні ў кога. Што, можа, у самага блізкага пасля Майкі чалавека, у брата? Смешачкі. Шэрыя доўгія Алесевы вочы смяяліся, увесь твар смяяўся. «Браткі, паездзім яшчэ трохі», — узмаліўся ён. «Глядзі», — сказаў пан Адам, — «занадта хочаш жыць. Не крумкай,
сказаў Мсціслаў Маеўскі. Глупства гэта. Вядома, паездзім. Франц яшчэ здалёк убачыў 3 коннікаў, якія вырваліся з лесу. Урэшце, сказаў бледны Ілля. Коннік раптам спыніўся, потым усе трое пачалі набліжацца з тупою. Нахабныя вочы Якубовіча сталі злосныя. Чорт ведае што. Спазніцца на 45 хвілін. Я ж казаў, пачакаем, абыякава сказаў Франц. Магчыма, гадзіннік. Якубовіч засмяяўся. Па-мойму, яны выгандлёўвалі лішнія хвіліны жыцця. Ляснуў Франца па плячы. А ну, куражу, хлопчык! Правільна, што я цябе падтрымаў наконт чакання, сказаў Ілля Францу. Прывіталіся. Так нельга, панове, сказаў выскаляючыся Ілля. Мсціслаў паказаў гадзіннік. А ваш, пане Загорскі? Забыў, паціснуў плячыма Алесь. Што ж, панове, сказаў гусар, вам астаецца толькі папрасіць адзін у аднаго даравання. Франц, бледны, але спакойны, глядзеў у бок і маўчаў. Горкая зморшчынка ляжала ў яго між брывамі. Загорскі адчуваў, што любіць у ім усё. І вось грымне стрэл. Ах, як няладна ўсё атрымалася. Трэба было пераводзіць стрэлкі на гадзіну. Панове, я яшчэ раз запрашаю вас памірыцца, сказаў Выбіцкі. Я гатовы, сказаў Алесь. Франц маўчаў. У яго толькі злёгку дрыжэў краёчак рота. І тады Алесь сам зрабіў спробу прымірэння. Яго зараз нішто не магло прынізіць. Франц, сказаў ён, усміхаючыся, ты ведаеш, я не баюся. Але нашто ліць кроў? Ты не ведаеш, але... Ілля перапыніў яго. Панове, ды што ж гэта? Гэта супраць правіл, самім. Калі абодва бакі баяцца, хай так і скажуць. Тады мы зоймемся чым-небудзь больш вартым. Плесці вяночкі будзем, ці што? Франц не ведаў таго, што ведаў Алесь, і што рабіла лухтою ўсе словы і ўсе ўмовы на зямлі. Ён спалохаўся. Ілля мае рацыю, сказаў ён. Алесь паківаў галавою. Ах, якая гэта ўсё лухта! Не. Ён не будзе чыніць зла гэтаму чалавеку, які не ведае, што робіць. Хай, калі першы стрэл выпадзе яму, забівае. Калі пашэнціць яму, Алесю, ён стрэліць у паветра і, не гледзячы ні на што, папросіць у яго даравання. Тады ніхто не падумае, што ён спалохаўся. Секунданты пачалі мераць у баку крокі. Нізкае сонца асвятляла шэрыя адрасы поплаў. Дурань, дурань, Франц, нашто гэта табе? Ну і страляй, калі дурань. Ты не бачыў, як цэлы сусвет быў меншы за адну тваю сястру. Ты яшчэ ні ў чыіх вачах не бачыў узор. Я зраблю так, што ты ўбачыш, бо ў цябе, у брата яе, я страляць не буду. Ты мой брат, усе людзі браты. Калі заб'еш, гэта лепей, чым заб'ю я, бо калі я заб'ю, шчасце ўсё адно скончана, бо тады я ўсё адно не змагу гасіць па чарзе зорныя светы адзін за другім. За некалькі хвілін людзі ў чорным паплямілі сваімі крокамі поплаў так, што ён нагадваў тыгравую шкуру. Дымную тыгравую шкуру з зялёнымі палосамі. На адлегласці ў 20 крокаў адзін да аднаго ляжалі кінутыя чорныя плашчы. Нібы гэта двое з тых чорных ужо ляжалі забітыя,
адмячаючы бар'ер смерці. Сапраўды, як два трупы ў чорным, і якраз на тых самых месцах. Ля аднаго з іх праз некалькі хвілін ляжа таварыш. Секунданты падышлі. «Чые пісталеты?» — нахабна усміхнуўся Мішка. «Мяркую, жэрабя», — раптам раззлаваўся Мсціслаў. Ён падумаў, што калі людзі вяжуцца да ўсякага выпадку, дык усё адно знойдуць магчымасць прычапіцца. Прапануеш свае? Ага, даражэйшыя. Нашымі грэбуеце? Прапануеш іхнія? За свае парызскія баіцёся? Ён ведаў, што ён несправядлівы, і злаваў на гэта. «Чаму ж? Давайце мае», — проста сказаў Алесь. «Згода», — паспешліва сказаў Франц. «Пойдзем да бар'ераў», — з уздыхам сказаў Адам Выбіцкі. Да паплямаванага месца пацягнуліся шэрым цаліком яшчэ сляды. Усе сталі блізка ля Алеся. «Жэрабя?» — з нецярплівасцю кінуў Ілля. «Давайце», — сказаў, скалячы зубы, Якубовіч. «Каб не было спрэчак, хто арол?» «Кінь паяснічаць», — сказаў, сцяўшы вусны Франц. «На вось табе». Ён выцягнуў з кішэні жаўтаваты кубік. «Выбірайце, хто ніжэй 3». Мсціслаў думаў. «Мы ніжэй 3. А што, там хіба не 6? «Гэта для тумаша», — сказаў Выбіцкі. «Адна грань пустая, губляеш 2 кіткі, а потым 1, 2, 3, 4, 5. Няскладна. Што з пустой гранню робім?» «Перакідваем», — сказаў Якубовіч, — «як і 3». Ніхто не падумаў, што лепей было б паставіць раздзелам 2 і 3. Пачухалі правай рукой левае вуха. Алесь адчуваў, як усё ў ім звініць. «Божа, зрабі так, каб першы стрэл быў мой. Я не хачу ў яго страляць. І як дрэнна будзе яму, калі ён, дурны, цёмны чалавек, заб'е мяне, а потым даведаецца». Ён адразу ж зразумеў, што просіць не аб тым, і каб хто прачытаў ягоныя думкі, пагарда таго чалавека да яго была б невычэрпная. І Алесь змоўк, то бок перастаў думаць. Мсціслаў знайшоў у 2 кроках вымачынку з голым, як бубен, дном. Усе паселі туды, звесіўшы ногі. Здалёк здавалася, што людзі выпіваюць. Кубік пакаціўся з Якубовічавай рукі. Усе схіліліся. 3, сказаў Мішка. «Дай я». Нецярпліва ўзяў косць Мсціслаў. Ён паматляў рукою і рэзка кінуў. Алесь глядзеў не на косць, а на яго, і ўбачыў, як друг збялеў. 5, сказаў Хаданскі. Цяпер збялеў Франц. Хацеў быў нешта сказаць і змоўк. Яны спыніліся ля Алесевага бар'ера. «Ідзі», — сказаў Ілля Францу. Франц пайшоў на свой бар'ер. Гусары Хаданскі дамаўляліся яшчэ аб нечым з Выбіцкім. Мсціслаў стаў ля Алеся. «Даруй, братка», — сказаў ён. «О, чорт, даруй». «Нічога», — усміхнуўся Алесь. Алесь не глядзеў у бок Франца. Ён глядзеў вакол. Перад ім ляжаў дымна-шэры поплаў, а за ім вясёлкавыя радасныя дрэвы. Нізкае сонца стаяла збоку за Алесевай спіной. Ад секундантаў і ад яго Алеся ляжалі доўгія цені на роснай траве. І раптам Алесь убачыў свой цень. Вакол яго галавы ззяў на траве зіхоткі іскрысты німб, зыркі арэол. Ён паглядзеў, арэолу не было ні ў Хаданскага, ні ў гусара. І гэта было зразумела, у іх не магло быць,
бо яны не ведалі таго сяйва, якое жыло ў яго душы. Яны былі ранейшыя, а ён быў новы. Алесь варухнуў галавою. Цень таксама варухнула ёю. Зіхоткі німб пакаціўся за ёй. Ён пераліваўся, гэты арэол, дымны і вясёлкавы, як роснае сонца. «Падрыхтавацца», — сказаў светла усміхаючыся мішка. «Смялей, князь!» Загорскі стаў глядзець на Франца. Раўбіч у дзіўным павароце стаяў супраць яго. І яшчэ Алесь бачыў пісталет. Таксама так бачыў, як не бачыў ніколі. Вясёлкавыя дрэвы ззялі за ім. Загорскі ўзняў галаву і стаў глядзець угору, але не вытрымаў і зноў апусціў вочы. «Ну, хутчэй страляй!» У руцэ ў Якубовіча плесканулася белае. Ударыў пярун. Алесь пахіснуўся. Потым убачыў, што на левым плячы злёгку дымее сарочка. Маленькі карычневы след бы прыпалілі. І тады, разумеючы, што Франц прамахнуўся, Алесь уздыхнуў. Ён убачыў, што твар Хаданскага скрывіўся, нібы Ілля кляў Франца. У выніку яны цяпер не сумняваліся. Нехта сунуў Алесю ў руку пісталет. Той непаразумела зірнуў на яго, потым на Раўбіча, які стаяў вельмі проста, усімі грудзьмі на яго і вельмі бледны. «Глядзі цяпер», — сказаў Выбіцкі. Мсціслаў глядзеў на Алеся з трывогай, нібы разумеў. «Нічога, брат», — сказаў Францу Якубовіч, — «ты смялей. Гэта не страшна». Яны адышлі. Франц скасіў быў вочы, не разумеючы, чаму гэта яны пакідаюць яго на самоце, потым уздыхнуў і стаў глядзець на Алеся. Нястерпна было доўжыць яго страшнае чаканне. І Алесь, не чакаючы ўзмаху хусткі, узняў угору цяжкі пісталет, дачакаўся, пакуль хлапячок дыму паплыве над яго галавой і адкінуў зброю ў бок. І убачыў аблічча Франца. Божа мой, гэтаму абліччу, здавалася, падарылі сонца. Гусары Хаданскі, якія не чакалі стрэлу і глядзелі на Мсціслава, кінулі вачыма на Франца і падумалі, што Загорскі ў сваю чаргу прамахнуўся. «Наш!» — закрычаў Ілля. «Наш стрэл!» Кінуўся да Раўбіча з другім пісталетам. Франц, яшчэ не разумеючы, стаў уздымаць руку. Мсціслаў крэкнуў з прыкрасці. Выбіцкі з жахам глянуў на Алеся. Усё гэта Загорскі заўважыў у долю секунды. Калі ён потым зірнуў на Франца, той цэліў яму проста ў лоб. «Ну, вось і ўсё», — падумаў Алесь, — ён не здаволіўся. Франц глядзеў на чалавека, за спіною якога збоку пералівалася нізкае сонца і галава якога трапятала над мушкай. Ён не бачыў Алесева цела. Ён не ведаў, што такі німб і ля ягонай, ля кожнай галавы, бо сонца нізка стаяла над росным поплавам. І раптам нешта здарылася. Твар Франца здрыгануўся і ўвесь нібы закалаціўся кожным мускулам. Франц кінуў пісталет вобзем. Пэўна, курок зломіць, яшчэ нічога не разумеючы, падумаў Алесь. Раўбіч зрабіў некалькі крокаў ад месца сутычкі, цень ягоны загайдаўся на роснай шэрай траве, а потым кінуўся да Алеся, яшчэ на бягу працягваючы рукі. «Алесь! Алесь! Алесь, даруй мне! Даруй!» Якубовіч паглядзеў на дзве постаці, што зліліся ля аднаго з плашчоў, і суха сказаў Іллі:
Мяркую, наша прысутнасць тут больш не патрэбна. Дзіцячыя гульні. Яны пайшлі да коней. Ніхто не звярнуў увагі, як яны рушылі краем дубовага гаю. Калі праз некалькі хвілін з боку сцежкі на раўбічы даляцеў шалёны пошчак капытоў, Франц адарваўся ад Алеся. Вусны яго трэсліся. Шчокі былі залітыя слязьмі. «Братка», — сказаў ён, — «адпусці яе са мною. Я клянуся табе, я ўгавару бацьку. Да канца, да самага канца можаш разлічваць на мяне».